Васіль Быкаў, «Абеліск». Мне і дагэтуль крыўдна на сябе і балюча, што за 2 доўгія гады так і не выбраў часу з'ездзіць у тую не надта і далёкую ад горада сельскую школку. Колькі разоў думаў аб тым, але ўсё адкладваў. Зімой, пакуль мінуць маразы ці завеі, увесну, калі падсохне ды пацяплее, улетку ж, калі было і суха, і цёпла, найбольшы клопат адбіраў адпачынак і ўсе звязаныя з ім турботы дзеля нейкага тлумнага месяца на цесным гарачым перанаселеным поўдні. А збольшага ўсё чакаў вальнейшага часу, настрою. Думаў, пад'еду, калі павальнее з працай, з рознымі хатнімі клопатамі. І як гэта часам бывае ў жыцці, адкладваўся да таго, што спазніўся канчаткова і непапраўна. Зарабілася позна выпраўляцца на госці. Прыспеў час ехаць на пахаванне. Даведаўся аб тым таксама не ў час, са спазненнем. Прыехаўшы з Мінска, ішоў дадому і спаткаў знаёмага, колішняга сябра па працы. Трохі пагаварыўшы пра сёе-тое і абмяняўшыся парай жартоўных фраз, мы развіталіся, ды раптам, нібы ўспомніўшы штось, сябр спыніўся. «Чуў, Міклашевіч памёр, што ў сяльцы настаўнікам быў». «Як памёр?» «Так, звычайна. Пазаўчора памёр, сёння хаваюць недзе». Таварыш сказаў і пайшоў. Для яго Міклашевіч, мусіць, мала што значыў. А я стаяў і разгублена глядзеў цераз вуліцу. З пачуцця знікла ўсякае адчуванне сябе. Я забыўся на свае справы. Выбух бяды і нейкай неўсвядомленай вінаватасці аглушыў мяне і на хвіліну прыкаваў да асфальту. Пэўне ж я разумеў, што ў тае заўчаснай смерці маладога сельскага настаўніка мае віны не было ніякай, да і сам настаўнік не быў мне ні раднёй, ні вялікім сябрам, але сэрца маё востра зашчымела ад жалю і прыкрасці на сябе, што не зрабіў таго, на што цяпер заўжды ўжо будзе позна. Мусіць, хапаючыся за нейкую апошнюю магчымасць апраўдацца перад сабой, адчуў раптоўны намер паехаць цяпер, зараз жа, не адкладваючы ні на гадзіну. Частыя хвіліны, як я прыняў гэта рашэнне, памчаў для мяне па нейкім асаблівым адліку. Больш правільна, у пачуццях знікла усякае адчуванне часу. З усяе сілы пачаў спяшацца, хоць гэта ўдавалася кепска. Сямейнікаў маіх дома нікога не аказалася, але я нават забыўся хоць якой запіскай папярэдзіць іх аб маім ад'ездзе і пабег на аўтобусную станцыю. Успомніўшы пра справы на службе, спрабаваў пазваніць туды з аўтамата, які бы назло спраўна глытаў медзякі і маўчаў, як закляты. Кінуўся шукаць другога, ён надарыўся мне аж каля новага будынка гастранома, але там стаяла чарга. Чакаў некалькі хвілін, ледзьве набіраючыся трывання слухаць ейныя і дробязныя размовы ў сінім з разбітым шклом шкапчыку. Пасварыўся з нейкім хлапчом, якога прыняў спярша за дзяўчыну, штаны клёш, ільняныя валасы да каўняра, вельветавыя куртачкі. Пакуль дазваніўся ўрэшце, ды растлумачыў, у чым справа, празяваў апошні аўтобус у сяльцо. Другога ж транспарту ў той бок сёння не было. Спрабаваў з паўгадзіны дамагчыся таксі, ды марна. Да кожнай машыны кідаўся адразу натоўп болей спрытных, а галоўнае, болей нахабных, чым я. Давялося ўрэшце выпраўляцца на шашу за горадам і пакарыстацца старым у такіх выпадках спосабам галасаваць. Сапраўды, 10-я або 15-я машына з горада, амаль даверху накладзеная скруткамі толю, спынілася на ўзбочыне і ўзяла нас, мяне і хлопца-падлетка ў кедах з вялізнай сумкай, набітай боханамі гарадскога хлеба. На яздзе стала трохі спакайней. Толькі часам здавалася, што машына коціць занадта марудна, і я лавіў сябе на тым, што лаю ў думках шафёра, хоць на болей цвярозы позірк
Дык ехалі мы звычайна, як і ўсе тут ездзяць. Шаша была гладкая, асфальтаваная і амаль скрозь прамая, як страла, якая ціха пагойдывалася па пакатых узгорках, то ўгору, то ўніз. Стаяў пагодлівы адвячорак апошняй пары бабінага лета са спакойнай празрыстасцю даляў, парадзелымі пералескамі ля дарогі, вольным прасторам ужо апусцелых палёў. Воддаль ад дарогі над лесам пасіўся калгасны статак, некалькі сот пярэзімкаў, усе як адзін аднолькавай бура-чырвонай масці. Побач тарахцеў увішны палявы працаўнік трактар «Беларусь», араў падзябліва. Насустрач ішлі машыны, грувастка нагружанай льном трасцой везлі на льнозавод. У прыдарожнай вёсцы Будзілавічах ярка чырванелі ў гародчыках апошнія дацвітаўшыя вяргіні. На гародах у разораных барознах з палеглым каліўем капаліся вясковыя цёткі і маладзіцы, выбіралі бульбу. Прырода поўнілася мірным спакоем восеньскай зморанасці і лагодай. Людская задаволеная нетаропкасць адчувалася ў мерным рытме адвечных сялянскіх клопатаў. Калі ўраджай быў ужо вырашчаны, большасць звязаных з ім турботаў засталася ззаду. Цяпер яго трэба было толькі сабраць, падлічыць, упарадкаваць. Гэта міратворная раскоша прыроды мяне, аднак, ніколькі не супакойвала, а толькі гняла і раздражняла. Я спазняўся, адчуваў гэта, перажываў і кляў сябе за ляноту, душэўную чэрствасць. Думалася надзіва пакаянна з нейкай самакрытычнай бескампраміснасцю. Ніякія мае ранейшыя прычыны не здаваліся цяпер слушнымі. Ды і наогул, ці былі якія прычыны? З такой медведзяватаю разваротлівасцю нядоўга было дашчэнту пражыць адведзеныя табе гады і нічога не зарабіць з таго, што можа толькі і магло скласці гонар твайго жыцця. Дык прападзі яна пропадам, тая нікчэмная мітусня дзеля бясконцага, ненаежнага дабрабыту, калі праз яе застаецца ў баку самае важнае. Мусіць, тым самым абіраецца і абясцэньваецца ўсё жыццё, якое толькі здаецца аўтаномным, адасобленым ад іншых людскіх жыццяў, скіраваным на тваім асабістым кірунку. На самай жа справе, як гэта не сёння заўважана, калі яно і напаўняецца чымсь значным, дык гэта разумнаю добрасцю і клопатамі аб іншых, блізкіх ці хоць бы далёкіх табе людзях, якія маюць патрэбу у гэтым тваім клопаце. Аддаць, а не ўзяць, або адчуць задаволенасць аддаючы. Як неахвотна і спазнела прыходзіць чалавек да гэтай няновай, такой зайздросна простай высновы. На самай справе, чаго варта жыццё толькі дзеля задавальнення свайго такога дробязнага, самалюбівага, капрыслівага і ненасытнага я. Мабыць, гэта лепш за другіх разумеў Міклашевіч. І, здаецца, не было ў яго асаблівых для таго прычын, надзвычайнай адукаванасці ці адмысловага выхавання, якія б яго вылучалі з кола ягоных бліжніх. Гэта быў звычайны сельскі настаўнік, мабыць, не лепшы і не горшы за тысячы іншых гарадскіх і сельскіх настаўнікаў. Праўда, я чуў, што ён перажыў страшную трагедыю вайну і цудам уцалеў ад смерці. І яшчэ, што ён быў дужа хворы. Для кожнага, хто яго бачыў упершыню, было відавочна, як уходала яго тая хвароба. Але я не чуў, каб ён паскардзіўся на яе, ці даў каму зразумець, як яму трудна. Успомнілася, як мы пазнаёміліся з ім у часе перапынку на нейкай настаўніцкай канферэнцыі. Ён стаяў тады з кімся, размаўляючы ля акна ў шумлівым вестыбюлі гарадскога дома культуры. І ўся яго надта худая, вастраплечая постаць з выпнутымі пад пінжаком лапаткамі і худой доўгай шыяй здалася мне ззаду на дзіва недарослай, амаль хлапечай.
Але варта было яму праз момант павярнуцца да мяне сваім непрыемна абвялым, густа зморшчаным, шэрага колеру тварам, як стала відаць, што гэта даволі патрапаны жыццём амаль пажылы чалавек. На справе ж, і я гэта ведаў дакладна, у той час яму ішоў толькі 34 год. «Чуў пра вас і даўно хацеў звярнуцца з адной заблытанай справай», сказаў тады Міклашевіч сваім глухім голасам. Ён курыў, абтрасаючы попелу пусты карабок ад запалак, які трымаў у пальцах. І я ажно жахнуўся, убачыўшы гэтыя яго нервова дрыготкія пальцы, абцягнутыя жоўтай зморшчанай скурай. З кепскім прадчуваннем я паспяшаўся перавесці позірк на твар. Змарнелы твар яго, аднак быў надзіва спакойны. «Друг, вялікая сіла», жартаўліва і са значэннем працытаваў ён. На яго лбе, шчоках ля вуснаў збегліся заўчасныя маршчыны, і праз іх праглянула добрая з пакутлівым сумам усмешка. Я ведаў, што ён нешта шукае ў гісторыю партызанскай вайны на Гродзеншчыне, што сам яшчэ падлеткам хлапчуком прыняў удзел у партызанскіх справах, што ягоныя сябры-школьнікі былі расстраляны немцамі ў 42-м, і клопатамі Міклашевіча пасля іх памяці збудаваны невялікі абеліск у Сяльцы. Але вось, аказваецца, была ў яго і яшчэ нейкая справа, па якой з'явілася пэўная патрэба ўва мне. Што ж, я быў гатовы. Я абяцаў прыехаць, пагаварыць і па магчымасці разабрацца, тым болей, калі справа сапраўды заблытаная. У той час да заблытаных спраў я яшчэ быў аматар. І вось спазніўся. У невялікім прыдарожным барку з высока узнёслымі над дарогою шапкамі хвой шаша пачала шырокае плаўнае закругленне, за якім паказалася ўрэшце і сяльцо. Гэта быў колішні панскі маёнтак з разбуялымі за гады сукаватымі кронамі вязаў і ліп, што хавалі ў сваіх нетрах старасвецкі панскі палац, школу. Машына нетаропка набліжалася да павароту ў маёнтак, і гэтае набліжэнне новаю хваляй узрушэння ахапіла мяне. Я прыязджаў. На момант з'явілася здрадніцкая думка: навошта? Навошта я еду сюды, на гэтую жалобу? Трэба было прыехаць раней, а цяпер каму я патрэбны тут? Ды і хто тут можа спатрэбіцца мне? Але, мабыць, разважаць такім чынам не мела ўжо сэнсу. Машына наша пачала замаручваць хаду. Я гукнуў хлопцу-спадарожніку, які, мяркуючы па яго спакойным выглядзе, ехаў далей, пастукаць шафёру, а сам па шархоткіх рулонах толю пасунуўся да борта, каб скочыць на жвір абочыны. Ну вось, і прыехаў. Машына, злосна стрэльнуўшы дымным смуродам з выхлапной трубы, пакаціла сабе далей. А я, нязручна выпростваючы замлелыя ногі, крыху прайшоў па ўзбочыне. Знаёмае, не раз бачанае з акна аўтобуса гэтае раздарожжа сустрэла мяне сцішана і журботна. Ля мастка над канавай тырчэў слупок са знакам аўтобуснага прыпынку. Далей быў знаёмы абеліск з 5 юнацкімі імёнамі на чорнай металічнай плітцы. Праз 100 крокаў ад шашы, абапал дарогі да школы, пачыналася старая вузкаватая ўжо алея з таўшчэзных пахілых вязаў. У дальнім канцы яе на школьным падворку чакаў некага газік і чорная, мабыць, райкомаўская «Волга». Але людзей там не было. Пэўна, людзі цяпер былі ў іншым месцы, падумаў я. Але я нават не ведаў, дзе тут былі могілкі, каб ісці туды. Калі яшчэ мела які сэнс туды ісці. Так, не надта рашуча і даволі заклапочана разважаючы сам з сабою, я ўвайшоў у алею пад мнагаярусныя шаты дрэў. Калісь гадоў 5 таму я тут ужо быў, але тады дом гэты і алея не здаліся мне такімі падкрэсленыя і зацята маўклівымі.
Школьны падворак гаманіў галасамі дзятвы. Якраз быў перапынак. Цяпер наўкола ляжала нядобрая, хаўтурная ціш. Нават не шапацела. Стаілася ў перадвячэрнім спакоі парадзелая з жаўцізною лістота старэчых камлістых вязаў. Жвіровая уезджаная дарожка неўзабаве вывела на падворак школы. Наперадзе высіўся пышны ў 2 паверхі, але ўжо пастарэлы і запушчаны, стрэснутай па фасадзе сцяною старасвецкі палац. Фігурная балюстрада веранды, пабеленыя калоны абапал параднага ўвахода, высокія венецыянскія вокны. Мне трэба было запытаць у кагось, дзе хаваюць Міклашевіча, але запытаць не было ў каго. Ля машыны, у машынах таксама не было нікога відаць. Не ведаючы, куды падацца, я разгублена патаптаўся поруч і ўжо хацеў ісці куды далей, як з той жа параднай алеі, ледзьве не наехаўшы на мяне, выскачыў яшчэ адзін запылены газік. Ён тут жа затармазіў, і з яго брызентавага нутра вываліўся знаёмы чалавек у скамечанай балонні. Гэта быў колішні заатэхнік з упраўлення сельскай гаспадаркі. Цяпер я чуў, ён рабіў недзе ў раёне. Гадоў 5 мы з ім не бачыліся, ды і наогул знаёмства наша было даволі шапачнае. Але цяпер я нечакана ўзрадаваўся яго з'яўленню. «Здароў!» – кінуў мой знаёмец з такім ажыўленнем, нібы мы прыехалі сюды на вяселле, а не на пахаванне. «Таксама, да?» «Таксама», стрымана без ценю ягонага ажыўлення, адказаў я. «Яны там, у настаўніцкім доме», – адразу прыняў мой стрыманы тон прыезджы. «А ну давай, падмагні!» Ухапіўшы за край, ён вывалак з машыны зіходкую скрынку бутэлек з маскоўскай, за якой, мабыць, і ездзіў у сельпоце ў горад. Я рупна падхапіў яе за другі бок, і мы, мінаючы школу, пайшлі па сцежцы між садовых зараснікаў у бок недалёкага флігеля, дамоўкі настаўнікаў. «Як жа гэта з ім здарылася?» – запытаў я, ўсё яшчэ не могучы звыкнуцца з думкай аб гэтай заўчаснай смерці. «Ат як! Як усё здараецца! Трах-бах і гатова! Быў чалавек і няма!» «Хоць хварэў перад тым, ці што?» «Хварэў! Ён усё жыццё хварэў, ды рабіў, ну і дарабіўся да ручкі крышкі. Пойдзем ды вып'ем, пакуль ёсць такая магчымасць». У старым, як і палац, атынкованым знадворку флігелі доме, за парадзелымі кустамі бэзу ў гародчыку, сярод якіх сакавіта і свежа рдзела абсыпаная гронкамі рабіна, чулася прыглушаная гамана многіх людзей, якая давала знаць, што самае важнае і апошняе тут ужо скончана. Ішлі памінкі. Нізкія вокны асеўшай долу дамоўкі былі насцеж расчынены. З-за фіранкі віднелася нечая ў белай нілонавай сарочцы спіна, ды льняная капешка высокай жаночай прычоскі. Ля ганка стаялі і курылі 2 няголеных у рабочым адзенні дзядзькоў. Яны стрымана гаварылі аб чымсь, пасля змоўклі, перанялі ў нас скрынку і панеслі яе ў дом. Мы праз калідорчык пайшлі за імі. У невялікім пакоі, з якога цяпер было вынесена ўсё, што можна вынесці, стаялі сунутыя ўпрытык сталы з рэштаю пітва і закускі. 2 дзясяткі расчырванелых людзей за імі займаліся, аднак, хто чым, а найбольш размовамі і курывам. Цыгарэтны дым вітымі космамі цягнуўся ў вокны. Было відаць, што вячэра ідзе не першую гадзіну, і я зразумеў, што паспеў на разбор шапак, не болей. Знаў бы, не ехаў. Такое спазнелае з'яўленне ў гэтай справе горш, чым адсутнасць, і можа быць лёгка вытлумачана не ў маю карысць. Ну, але не брацца ж за шапку, калі ўжо прыехаў. «Сядайце, вот тут і месцейка», – проста запрасіла ціхмяная з выгляду жанчына ў цёмнай касынцы, не пытаючыся, хто я і чаго прыйшоў. Мабыць, такое з'яўленне тут было цяпер справай звычайнай. Я паслухмяна сеў на нізкаватую пры высокім стале табурэтку, стараючыся як найменш звяртаць на сябе ўвагу. Але збоч нехта ўжо паварочваў да мяне свой азызлы немалады
узмакрэлы ад поту твар. «Спазніўся?» – проста запытаў чалавек. «Што ж, няма болей нашага Паўліка. І ўжо не будзе. Вып'ем, таварыш». Ён сунуў мне ў рукі яўна ўжо пітую са слядамі нечых пальцаў шклянку гарэлкі. Сам узяў са стала другую. «Давай, брат, каб яму там пухам зямля». Што ж, хай будзе пухам. Мы выпілі. Нечым відэльцам я накалоў у талерцы скрылёк салёнага гурка. Сусед няслушнымі пальцамі ўзяўся вылушчваць з пакамечанага пачка прымы, мабыць, апошнюю там сігарэту. У гэты час ціхмяная жанчына паставіла на стол некалькі новых бутэлек, прынесенай намі маскоўскай. Ахвочыя мужчынскія рукі рашуча ўзяліся разліваць яе па шклянках. «Ціха, таварышы, ціха!» – праз гаману пачуўся аднекуль з пярэдняга кута не надта цвярозы ўжо голас. «Тут хочуць сказаць». «Ксяндзоў!» – загадчык Раяна, густа дыхнуўшы цыгарэтным дымам, прагудзеў над вухам сусед. Што ён можа сказаць? Што ён ведае? У дальнім канцы стала устаў з месца малады яшчэ чалавек са звыклай начальніцкай упэўненасцю на цвёрдым валявым твары, важна падняў шклянку з гарэлкай. «Тут ужо гаварылі пра нашага дарагога Паўла Івановича. Добры быў камуніст, перадавы настаўнік, актыўны абшчэсцівеннік і наогул, адным словам, жыць бы яму ды жыць. Жыў бы, каб не вайна», – уставіў хуткі жаночы голас, мабыць, настаўніцы з выгляду, што сядзела поруч з ім у імпартным бэжавым гарнітуры. Прамоўца спыніўся, нібы збіты з панталыку гэтай рэплікай. Гаварыць яму, мяркуючы па ўсім, было трудна, нязвыкла на такую тэму. Ён з натугай падбіраў словы, мусіць, проста не было патрэбных для такога выпадку слоў. «Да, каб не вайна», – урэшце пагадзіўся прамоўца. «Каб не навязаная нямецкім фашызмам вайна, которая принесла нашему народу бесчисленные ахвяры. Цяпер, праз 20 год пасля таго, як залечаны раны вайны, адноўлена наша разбураная вайной гаспадарка, і савецкі народ дабіўся выдатных поспехаў ва ўсіх галінах народнай гаспадаркі, а таксама культуры, навукі і асветы, і асабліва поспехаў у галіне, прычым тут поспехі», – раптам грукнула ля самага майго вуха, і адпітая бутэлька на стале з лязгатам упала на талерку ад вінегрэту. «Прычым тут поспехі? Мы пахавалі чалавека». Прамоўца з нядобрасцю змоўк, а ўсё застолле насцярожана, амаль са спалохам пачало азірацца на майго суседа. Немаладыя вочы таго на счырванелым і хваравіта спатнелым твары увачавіткі наліваліся гневам. Вялікі, перавіты набрыклымі венамі кулак пагрозліва ляжаў на абрусе. Загадчык Раяна заўважліва змоўчаў хвіліну і спакойна з годнасцю сказаў нібы школьніку: «Таварыш Ткачук, вядзіце сябе прыстойна». «Ціха, ціха, ну што вы?» – заклапочана схілілася да суседа маладая жанчына, што сядзела з другога ад яго боку. Але Ткачук зусім не хацеў сядзець ціха, а грузна і медведзявата ўстаў за сталом. «Гэта вам трэба прыстойна. Што вы тут вярзеце пра поспехі? Чаму вы ні словам не ўспомнілі пра Мароза?» Здаецца, пачынаўся скандал. І я адчуваў сябе не дужа прыемна, асабліва ў такім суседстве. Але я тут быў чалавек старонні і не лічыў сябе ў праве ўмешвацца, некага супакойваць ці за каго заступацца. Аднак загадчыку Раяна, здаецца, нельга было адмовіць у належнай вытрымцы. «Мароз тут ні пры чым», – са спакойнай цвёрдасцю парыраваў ён выпад майго суседа. «Нават вельмі пры чым», – ледзь не крыкнуў сусед. «Гэта Марозу трэба дзякаваць за Міклашевіча». «Міклашевіч – іншая справа», – рэзюмаваў загадчык Раяна і павярнуўся да іншых. «Дык вып'ем, таварышы, за яго памяць і возьмем яго жыццё сабе ў прыклад». За сталом ушчаўся звычайны паслятосны рух. Ажыўленне, залязгалі чаркі і шклянкі, сюды-туды захадзілі рукі.
Адзін змрочны ткачук дэманстратыўна адсунуў ад сябе шклянку і апусціўся на крэсла. Мне з яго браць прыклад позна. Гэта ён з мяне браў прыклад, калі хочаце ведаць, ваўкавата кінуў ён у пярэдні кут. Яму, аднак, ніхто не адказаў. Загадчык раяна стараўся болей не заўважаць сварліўца. Тады ткачук павярнуўся ў мой бок. Скажы хоць ты пра Мароза. Хай ведае. Пра якога Мароза, не разумеў я. Што? І ты не ведаеш Мароза? І не чуў нават? Дажыліся. Сядзім, п'ём у сяльцы, і ніхто не ўспомніць Мароза, которага павінен тут ведаць кожны вучань. Што так глядзіцё на мяне? Зусім ужо абурыўся ён, злавіўшы на сабе нечы дакорлівы позірк. Я ведаю, што кажу. Мароз, во хто павінен быць прыкладам для ўсіх нас, як для Міклашевіча быў. У пакоі прыціхлі. Нешта тут адбывалася, чаго я не зусім разумеў, але што? Мусіць, выдатна разумелі за тым сталом у куце. Пасля відавочнай хвіліннай няёмкасці ўсё той жа загадчык раяна Ксяндзоў сказаў зайздроснай начальніцкай цвёрдасцю ў голасе. Перш чым што гаварыць, трэба падумаць, таварыш Ткачук. Я думаю, што кажу. Вось іменна. Ну, хопіць, Цімох Цітавіч, хопіць ужо, з настойлівай лагодай загаманіла яго маладая суседка. Вы з'ешце каўбаскі. Гэта хатняя. У горадзе ж, мусіць, няма такой, а то вы не ясцё зусім. Але Ткачук, відаць, не хацеў есці, і сцяўшчы маршчыністыя пашчэнкі, толькі скрыгаў зубамі пратэзамі. Пасля ўзяў недапітую шклянку гарэлкі і з залпам выпіў усю да дна. Нясвежыя счырванелыя вочы яго пагрозліва схаваліся над брывамі. За сталамі стала цішэй. Усе моўчкі памалу закусвалі, некаторыя курылі. Я павярнуўся да суседа справа, маладога хлопца ў зялёным світары, настаўніка ці якога спецыяліста з калгаса. Не ведаеце, хто гэта? Кінуў я ў бок Ткачука. Цімох Цітавіч, былы тутэйшы настаўнік. А цяпер? Цяпер на пенсіі, у горадзе жыве. Я сеў раўней і уважліва прыгледзеўся да майго гняўлівага суседа. Не, у горадзе я, здаецца, яго не бачу. Можа, ён нядаўна пераехаў адкуль. А Ткачук ужо абыякавы да ўсяго тут, нерухома сядзеў, адваліўшыся ў крэсла, глядзеў кудысь на клятчасты бераг абруса. З горада? Раптам запытаў ён, мабыць, заўважыўшы маю да яго ўвагу. З горада? Чым прыехаў? Папутнай. Свае няма? Пакуль не. Ну, піце, памінайце, я пайду. А вы чым едзеце? Чым-небудзь. Не першы раз. Тады і я з вамі, чамусьці рашыў я. Заставацца тут, здаецца, не мела ўжо сэнсу. Цяпер дык мне цяжка і сказаць, чаму я пайшоў з гэтым чалавекам? Чаму столькі дабіраючыся да сяльца так хутка і ахвотна развітваўся з гэтай школай? Вядома, найперш таму, што спазніўся. Таго, дзеля которага я выпраўляўся сюды, ужо не было. А іншыя людзі за гэтымі сталамі мяне мала цікавілі. Але мой новы спадарожнік у той час зусім не здаўся мне ні цікавым, ні тым болей прывабным. Хутчэй наадварот. Я бачыў ім добра ўжо падпітага, напэўна, прывярэдлівага пенсіянера. Ад ягоных слоў пра сваё першынство над нябожчыкам нясло звычайнаю старэчай пахвальбой, заўсёды не дужа прыемнай. Нават калі ён і казаў праўду. Тым не менш, з невыразным адчуваннем палёгкі я ўстаў за стала і выйшаў з хаты. Ткачук быў грузнаваты, камлюкаваты чалавек у гамашах і шэрым паношаным гарнітуры з 2 ордэнскімі планкамі на грудзях. Здаецца, ён добра выпіў, хоць зрэшты ў гэтым не было нічога дзіўнага. Перажыў на пахаванне, трохі панерваваўся ў спрэчцы з маладым самаўпэўненым загадчыкам, прычыну якой я так і не ўцяміў. Але, відаць, было па ўсім, ён не на жарт раззлаваўся
і цяпер ішоў перада мной па сцежцы усім сваім выглядам, сведчачы пра сваю злосць і зацятасць. Так моўчкі мы мінулі палац і прайшлі алею. Ткачук усё маўчаў. Не даходзячы шашы, прапусцілі на ёй грузавік, здаецца, пусты ў бок горада. Можна было б крыкнуць і трохі падбегчы, але мой спадарожнік нават не прыспешыў кроку. Ну і я не праявіў асаблівага клопату за нашу дарогу. Ля слупка з аўтобусным знакам нікога не было. Шаша ў абодва канцы ляжала да бляску наглянцаваная за дзень і пустая. Мы дайшлі да раздарожжа і спыніліся. Ткачук паглядзеў у адзін бок шашы, у другі і сеў, дзе стаяў, спусціўшы ногі ў неглыбокую сухую канаву. Гаварыць са мной ён не хацеў, гэта было пэўна, і каб не назаляць яму, я адышоўся крыху, пазіраючы на дарогу. Неўзабаве з-за павароткі у гайку паказалася легкавушка, прыватніцкі масквіч з гарбатым нагрувашчаным трантамі верхам. Абдаўшы нас пахам бензіну, пакаціў далей. У тым жа канцы шашы, які цяпер асабліва цікавіў нас, было абсалютна пуста. Над недалёкім лесам заходзіла ў хмарку вечаровае сонца. Яго нізкія разложыстыя промні сляпілі вочы, але ўглядацца туды, мабыць, і не мела вялікага сэнсу. Машын там не было. Губляючы цікавасць да дарогі, я панад канавай падаўся да помніка. Гэта быў прысадзісты бетонны абеліск за штакетнаю абгародкай. Проста і без лішняй выдумкі, змайстраваны рукамі нейкіх мясцовых умельцаў. Выглядаў ён болей чым сціпла, калі не сказаць бедна. Цяпер нават у вёсках ставяць куды прыгажэйшыя помнікі. Праўда, пры ўсёй яго несамавітасці не было ў ім і знаку закінутасці, хутчэй наадварот. Колькі я яго памятаў, заўжды ён выглядаў старанна прыбраным і дагледжаным. У доле было чыста падмецена, насыпана свежым пясочкам, а на невялічкай, абкладзенай цаглянымі ражкамі клумбачцы сціпла і прыгожа стракацела штосьці з запозненай кветкавай драбнаты. Гэты трохі вышэйшы за чалавечы рост абеліск, за якіх 10 год ужо некалькі разоў мяняў свой колер, быў то беласнежны, белены перад святамі вапнаю, то зялёны на колер салдацкіх прыладаў і зброі. Аднойчы праездам па гэтай шашы я бачыў яго зіхотка срэбным, як крыло рэактыўнага лайнера. Цяпер жа ён быў проста шэры, і, мусіць, з усіх іншых колераў гэты найболей ішоў да яго аздобы. Абеліск мяняў сваё аблічча. Нязменнай заставалася толькі чорная металічная шыльдачка на баку з 5 на ёй імёнамі. Я іх ведаў на памяць, чуў пра іх вядомы ў нашай мясцовасці подзвіг у часе айчыннай вайны. Але цяпер тут з'явілася і новае імя — Мароз А.І., якое было не дужа зграбна выведзена над іншымі белаю фарбай, і я трохі здзівіўся, убачыўшы яго тут. На дарозе ў напрамку ад горада зноў з'явілася ад павароткі машына, на гэты раз самазвал. Ён даволі шпарка прамчаў па пустой шашы міма. Узняты ім пыл, аднак, падняў майго спадарожніка з яго не надта прыдатнага для адпачынку месца. Ткачук выйшаў на асфальт і заклапочана паглядзеў удалечынь дарогі. «Чорт іх дачакаецца. Давай пойдзем. Нагоніць якая, дык сядзем». Я быў згодны ісці. Тым больш, што надвор'е пад вечар і яшчэ палепшала. Было цёпла, ціха, ні адзін лісцік на вязах не варухнецца, а глянцаватая стужка пустой шашы так і клікала даць волю нагам. Я перайшоў канаву, і мы з прыемнасцю пакрочылі па асфальце. «Даўно вы ведалі Міклашевіча?» – запытаў я, проста каб запытаць аб чым-небудзь і парушыць цяжкае маўчанне, якое пачынала ўжо прыгнятаць. «Знаў? Усё жыццё. На маіх вачах вырас». «Я дык мала і ведаў яго», – прызнаўся я. «Так, сустракаўся некалькі разоў. Чуў, што неблагі настаўнік, добра дзяцей вучыў». «Вучыў.
Вучылі яшчэ некаторыя не горш за яго. А ён сапраўдным чалавекам быў. І такімі дзяцей выхоўваў. Рабяты за ім табуном хадзілі. Цяпер гэта рэдкасць. Цяпер рэдкасць. А даўней так часта было. І ён таксама ў табуне за Марозам хадзіў, як пацаном быў. Зрэшты, а хто гэты Мароз? Ці не той, што на помніку? Ну, настаўнік з гэтай жа школы. Некалі разам тут пачыналі. Я ж сюды ў лістападзе 39-га прыехаў, а ён у кастрычніку школу гэтую адкрыў. Тады на 4 класы ўсяго. Загінуў? Да, загінуў, коротка адказаў Ткачук. Са старэчай развалкай нетаропка ён крочыў поруч па навосчанай каляіне асфальткі. Пінжак яго быў расшпілены, а вузел гальштука з'ехаў на бок пад ражок каўняра. На цяжкім нядужа старанна паголеным твары прамільгнуў ледзь улоўны цень смутку. Мароз быў нашаю болькай, на сумленні ў абодвух. У мяне і ў яго. Ну, але я што? Я здаўся, а ён не. І ось, перамог, дабіўся свайго. Шкада, сам не ўтрываў. Здаецца, я нешта пачаў разумець, аб чымсьці здагадвацца. Нейкая гісторыя з вайны. Ткачук надта скупа тлумачыў, можа, трэба было б папытаць настойлівей, але я баяўся зноў разгнявіць яго і толькі, каб падтрымаць размову, устаўляў свае банальныя фразы. Так ужо заведзена. За ўсё добрае трэба плаціць, часам дарагую цану. Ды ўжо ж, куды даражэй. Шкада. Харошая была пераемнасць. Цяпер жа столькі размоў пра пераемнасць традыцый бацькоў. Праўда, Мароз не быў яму бацькам, але пераемнасць была. Проста на дзіва. Бывала, гляджу калі і не магу нарадавацца. Ну, нібыта брат гэтаму Марозу Алесю Івановичу. Усім, і характарам, і добрасцю, і прынцыповасцю. А цяпер... Хаця не можа быць. Нешта там ад яго застанецца. Не можа не застацца. Такое не прападае. Прарасце, праз год, 5-10, а нешта праклюнецца, пабачыш. Магчыма, немагчыма, а пэўна. Не можа быць, каб праца такіх двух людзей марна прапала. Тым больш пасля такіх смерцяў. Смерць яна, брат, свой сэнс мае. Вялікі, я табе скажу, сэнс. Смерць — гэта абсалютны доказ. Самы неабвержны аргумент. Памятаеш, як у Някрасава? Иди в огонь за честь отчизны, за убеждение, за любовь. Иди и гибни безупречно. Умрешь недаром, дело прочно, когда под ним струится кровь. Во! А тут крыві пролилось, ого, колькі. Не можа быць, каб дарма. Да і Мароз доказаў гэта самым красамоўным чынам. Хаця ж ты не ведаеш. Не ведаю, шчыра прызнаўся я. Некалі Міклашевіч збіраўся расказаць, памятаю, ён гаварыў. Ён тады да каго толькі не звяртаўся, і да цябе хацеў. Ды во, не паспеў. Гэтыя яго словы адгукнуліся ўва мне непрыемнасцю, балючым дакорам сабе. Сапраўды, чула маё сэрца, што сам таго не жадаючы, я ўсё ж дапусціў тут памылку. Ну, але хто ж ведаў? Хто мог прадбачыць, што ўсё гэта абернецца такім горкім чынам? Ты ж з рэдакцыі, скоса паглядзеў на мяне Ткачук. Ведай, фельетончыкі пішаш і так далей, за праўду матку ваюеш. Вось ён тады і надумаў падключыць цябе да гэтай справы, заступіцца ў друку за Мароза. Не, Мароз не асуджаны, не палохайся. І ніякі там паслугач нямецкі, тут іншая справа. Цікава, сказаў я, калі Ткачук ненадоўга змоўк. Каб жа я раней ведаў. Цяпер ужо ўсё зроблена. Знайшліся, дзе трэба, і заступнікі. Цяпер ужо можна расказваць. І напісаць можна. Нават патрэбна. Міклашевіч дамогся праўды. Толькі вось сам. У цябе закурыць няма? Запытаў ён, лапаючы па сваіх пустых кішэнях. Я даў яму сігарету, мы закурылі абодва. Пастараніліся, прапускаючы чорную з нікелем Волгу, якая порстка прашмыгнула міма. Мусіць, Волга ішла ў горад. Але цяпер ні ён, ні я
Не зрабілі ніякай спробы яе спыніць. Я прачуваў, што Ткачук нешта раскажа, а той на хвіліну неяк роздумна, засяроджана паглыбіўся ў сябе, пазіраючы ўслед машыне. Можа б узяла, а ліха з ёй, хай едзе. Пойдзем памалу. Табе колькі гадоў? 40, кажаш? Ну, гэта малады яшчэ век, яшчэ многае наперадзе. Не ўсё, канешне, але многае яшчэ засталося. Калі здароўе, вядома, нішто сабе. У мяне здароўе таксама не сказаць, каб кепскае. Яшчэ і чарку магу часам узяць. Але ўжо не тое, што было раней. Раней я, брат, аўтобуса гэтага рэдка і чакаў калі. А што, у тыя даўнейшыя часы дык і аўтобусаў ніякіх не было. Трэба ў горад, бярэш палку і айда. 20 кіламетраў за 3,5 гадзіны і ў горадзе. Цяпер, мусіць, болей спатрэбіцца. Даўно не хадзіў. Ногі яшчэ нішто. От горай нервы здаюць. Знаеш, не магу глядзець кіно, которое жаласлівае ці пра вайну асабліва. Як убачу тое гора наша, хоць і даўно ўжо ўсё перажыта і памалу забываецца, а знаеш, душыць нешта за горла. Ды яшчэ музыка пры тым. Не кожная, вядома, не джазы якія, а песні, што тады спявалі. Як пачую, ну проста нервы пілой пілуе. Падлячыцца б трэба. Цяпер жа няблага лечаць. Не, мае ўжо не вылечаць. 62 гады, што ж ты хочаш? Жыццё іх удрызг пашкуматала, вяроўкі з іх вело. А тым болей вучоныя кажуць, што нервовыя клеткі не аднаўляюцца. Да. А некалі таксама малады быў, нежанаты, здаровы, як Жабацінскі які. У 39-м пасля ўз'яднання наркамат асветы накіраваў у заходнюю арганізоўваць школы. Арганізоўваў школы, калгасы, круціўся, матаўся, сам у школах рабіў. Тут ва ўсяльцы пасля вайны 7 год адбухаў. Так, час ідзе. Не ідзе, а імчыцца. Знаеш, некалі ўсё думаў, ну год, 2-3 папрацую, а там у Мінск падамся, у педінстытуце вучыцца хацеў. Я ж да вайны толькі настаўніцкі 2-гадовы скончыў. Ну, а жыццё інакш закамандавала. Вайна ўшчалася. Ніякага педа не выйшла. Тут вон ўсё жыццё і пракіпеў. Раней райком не пушчаў, школа, кватэра, а цяпер во... Калі можна каціцца на ўсе 4 бакі, нікуды ўжо і не цягне. Так, відаць, і прыйдзецца застацца ў гэтай зямліцы, як марозу. Хіба з некаторым спазненнем. Ён змоўк. Я дакурыў цыгарету і таксама маўчаў, не хочучы парушаць яго зразумелага мне настрою і ладу думак. Мы ўжо міналі гаёк, дарога ішла ў выемцы, па абодва бакі высіліся пясчаныя адхоны з хвоямі. Зачынаўся вечаровы прыцемак, і нават вяршыні хвой ахінаў цень, толькі бясхмарнае неба ўгары яшчэ адсвечвала развітальным святлом нябачнага сонца. Сёння якое число? 14-е. Во, акурат у гэтую пару першы раз наведаўся ў сяльцо. Цяпер ужо прывычная справа ўсе гэтыя куткі дарогі, а тады ўсё тут было новае, цікавае. Маёнтак гэты, дзе школа, тады быў не такі абшкрэбаны, спраўны, стары, але дагледжаны дом, расфарбаваны як лялька. Пан Габрусь у верасні ўцёк, пакінуўшы ўсё, падаўся, казалі, да румынаў. Ну, а тут мароз школку адкрыў. На школьным двары перад парадным высіліся 2 нейкія дрэвы, не тутэйшыя, дужа сукаватыя, з нейкім серабрыстым лісцем. Гіганты, як тыя амерыканскія секвоі. Такія цяпер яшчэ дзе-нідзе на былых маёнтках засталіся, дажываюць век. А тады іх многа было, у кожнага пана лічы. Той першы год я рабіў у раяна загадчыкам. Школа амаль усе новыя, маленькія, наспех прыстасаваныя, то ў асадніцкіх сядзібах, то ў панскіх, а то проста ў вясковых хатах. Абсталявання падручнікаў, інвентару не хапала, ды і з настаўнікамі таксама туга было. У гэтым сяльцы разам з Марозам рабіла Падгайская, пані Ядзя, як мы яе звалі. Старая кабета жыла тут і пры Габрусі, вунь у тым самым флігелі. Нотная была пані, старая дзеўка.
Рускую мову амаль не ведала, трохі разумела па-беларуску, але што датычыць астатняга, ого! Выхаванне было самага гжэчнага. І вось аднойчы пад вечар сяджу я ў сваім кутку раяна, зашыўся ў паперы, справаздачы, планы, ведамасці, ездзіў па раёне, тыдзень не быў на месцы, усё запусціў страх. Не адразу пачуў, хтосьці шкрэбае ў дзверы. Заходзіць гэтая пані Ядзя. Маленькая, шчупленькая, але з лісой на шыі і ў шыкоўным такім капелюшыку. «Проша звініць, пан шэф, я проша пана па педагагічнай справе». «Што ж, калі ласка, сядайце, слухаю». Сядае на краёчак крэсла, а беруч папраўляе свой такі пекны капялюшык і пачынае сыпаць амаль скрозь па-польску, ледзь разбіраю. Усе манеры старанна выхаванай паненкі, а самой гадоў за 50, такі зморшчаны хітранькі тварык. Што ж аказваецца? Аказваецца, мае канфлікт на педагагічнай аснове са сваім школьным шэфам у сяльцы, калегам Марозам. Аказваецца, гэты Мароз не падтрымлівае дысцыпліны, як роўны паводзіць сябе з вучнямі, вучыць без неабходнай строгасці, не выконвае наркаматаўскіх праграм і, самае галоўнае, кажа вучням, што не трэба хадзіць да касцёла, хай туды ходзяць бабулі з дзядулямі. Ну, наконт касцёла я, вядома, не дужа спалохаўся. Правільна робіць Мароз, калі так раіць. А вось што датычыць панібрацтва, дысцыпліны, непавагі да наркаматаўскіх праграм, гэта ўжо затрывожыла. Але хто такі гэты Мароз, паняцця не маю. У сяльцы ні разу не быў. Дай, думаю, пры першай магчымасці махну, пагляджу, што там у яго за парадкі. Магчымасць надарылася, аднак, не дужа хутка. Ды праз тыдні два ўсё ж вырваўся. Узяў гаспадара, дзе кватараваў ягоны веласіпед, ровар па-тутэйшаму, і рвануў во па гэтай шашы. Шаша, вядома, не такая, як цяпер была, брук. Ехаць па ім хоць на фурманцы, хоць на ровары, кішкі вытрасеш. Але паехаў. Добра ціскануў на педалі і праз гадзіну укаціў тую самую алейку з вязамі. Хацеў папасці на урок, ды прыпазніўся, урокі ўжо скончыліся, але здалёк яшчэ бачу поўны двор дзетвары. Думаў, гульня якая, але не гульня. Ідзе праца. Аказваецца, нарыхтоўваюць дровы. Бура паваліла тое заморскае дрэва ў двары, цяпер яго пілуюць, сякуць і носяць у хлявок. Мне гэта спадабалася. Дроў тады не хапала, кожны дзень скаргі са школ наконт холаду, а транспарту ў раёне ніякага. Дзе ўзяць, адкуль прывезці? А гэтыя, бач, сцямілі і не чакаюць, калі там у раёне надумаюцца забяспечыць іх палівам. Самі аб сабе клапоцяцца. Злез у двары з веласіпеда, усе на мяне глядзяць, я на іх. Дзе ж загадчык? Я загадчык, кажа адзін, якога я не адразу і заўважыў, бо стаяў ён за таўшчэзным паваленым камлём. Пілаваў яго з хлопцам, мабыць, пераросткам, ніштаватым такім хлопцам гадоў на 15. Ну, кідае пілу, падыходзіць. І адразу бачу, кульгае. Адна нага неяк вывернута ў бок і быццам не разгінаецца, таму ён здорава прыпадае на яе і, здаецца, нібы недарослы. А так на выгляд плячысты, ладны з твару, позірк смелы, упэўнены. Мусіць, здагадваецца, хто перад ім, але ніякай замінкі ці там спалоху ў паводзінах. Прадстаўляецца Мароз Алесь Іванович. Руку паціскае так, што адразу зразумела, дужы хлопец. Далонь шурпатая, цвёрдая, мусіць, такая работа яму не ўпершыню. Той напарнік яго стаіць з пілой і спрабуе яе аднаруч тузаць, але нічога ў яго не выходзіць. Якраз на сук трапіла, ды і таўшчыня больш метраў поперак. Мароз папрасіў прабачэння, узяўся, каб скончыць зарэз, але і ўдвух справа не дужа лепшая. Пілу чым далей, тым больш заціскае ў распіле. Я стаю, гляджу, кажу, трэба нешта падкласці, але каб падкласці, трэба прыўзняць. Мароз кінуў пілу, пачаў паднімаць за камель, да адзін не дужа паднімеш. Тут хлапчукі, которые большыя, тоже папрыліпалі да бервяна, а тое не з месца. Карацей кажучы, паклаў я на траву свой ровар, ды таксама за той камель узяўся. Тужыліся, здаецца, прыўзнялі. Яшчэ б сантыметр,
можна б падапхнуць палку. Але гэты апошні сантыметр, як заўжды, самы трудны. І тут, як на ліха, з-за рога выплывае тая самая пані Ядзя. Убачыла ровар, мяне ля камля, ды так і аслупянела. Пасля, калі я гаварыў з ёй, зразумець нічога не магла, ўсё ўспамінала матку Боску ды дзівілася. Што гэта за настаўнікі ў саветаў? Ці маюць яны якія паняцці аб педагагічным такце і гонары? Кажу, не бяда, пані Ядзя. Гонару ад таго не ўбавіцца, а дровы ў школе будуць. У цяпле працаваць будзеце. Ну, але гэта пасля. А тады ўсё ж распілавалі мы тую чортаву калоду. І я ўжо забыўся, чаго прыехаў. Скінуў свой адзенюткі пінжак і разам пілаваў з Марозам. Потым секлі. Папацеў у волю. Дзеці перанеслі дровы ў хлявок, і Мароз адпусціў усіх дадому. Вядома, у той раз заначаваў у школе. Мароз жыў у баковачцы пры класе, спаў на цудоўнай у стылі барока канапцы з выгнутымі на кшталт ільвіных лап ножкамі. Накрываўся, вядома, палітом, коўдры не меў. На тую ноч канапка дасталася мне. Накрыўся сваім пінжачком. Перад тым, як легчы, паелі бульбачкі, маці аднаго вучня на такі выпадак прынесла з хутара кавалак каўбасы і гарлач прастаквашы. Вячэралі і знаёміліся. Хоць пакуль пілавалі тыя дровы, адчувалася мне, што я ведаю яго ўсё жыццё. Родам ён быў з Магілёўшчыны, ужо гадоў 5 настаўнічаў пасля педвучылішча. Нага такая з дзяцінства, доўга балела, ды так і асталася. Я асцярожненька завёў размову пра нашы звычайныя рэчы, праграмы, паспяховасць, дысцыпліну. І тады пачуў ад яго нешта такое, што спярша выклікала ўва мне нязгоду, а пасля роздум. А пасля я пачаў думаць, што, можа, ён і правы. Як цяпер гляджу з вышкі майго пенсійнага ўзросту, дык быў ён абсалютна правы. Да, ён быў правы, бо глядзеў шырай і, можа, далей, чым гэта прынята глядзець, абмяжоўваючы свой кругагляд прафесійнымі нормамі. Нормы яны, брат, хорошая справа, калі не закасцянелі, не засохлі ад часу і не прыйшлі ў супярэчнасць з жыццём. Словам, ужываць іх, як і ўсякія догмы, трэба з розумам, гледзячы па абставінах. А ў нас як бывае? Цяпер усе прадметы са спецыялістамі, а ўсім спецыялістам трэба як мага лепшыя веды па іх спецыяльнасці. І таму, скажам, матэматычцы, яе біном Ньютона, у 100 разоў даражэй за ўсю паэтыку Пушкіна або чалавеказнаўства Талстога. А моваведу адасабляць ягоныя дзепрыслоўныя звароты мера ўсяе годнасці вучня. За гэтыя свае коскі ён гатовы дзіця на другі год пакінуць і ў ВНУ не даць ходу. Матэматычка таксама. І ніхто не падумае, што гэты біном таму вучню можа і, пэўна, ніколі ў жыцці не прыгадзіцца, нават не прыгадаецца, ды і без косак пражыць можна. А вось як пражыць без Талстога? Ці можна ў наш час быць адукаваным чалавекам, не чытаўшы Талстога? Ды і наогул, ці можна быць чалавекам? Цяпер, праўда, ўжо прыгледзеліся і да Талстога, і да многага іншага. І гэта не так ужо кідаецца ў вочы. А тады ўсё тое выглядала інакш, відавочней. І Мароз гэта зразумеў, відаць, раней за мяне. Хоць я і быў старэйшы за яго год на 5 і быў член партыі і загадваў усім раяна. І ён не сказаў тая ноччу, калі мы ляжалі побач, я на яго канапцы, а ён на стале, прыкладна так. З праграмамі ў школе сапраўды не зусім лады. Паспяховасць не дужа бліскучая. Рабяты вучыліся ў польскай школе, многія, асабліва католікі, кепска спраўляюцца з беларускай граматыкай. Іх пачатковыя веды не адпавядаюць курсам нашых праграм. Але не гэта галоўнае. Галоўнае, каб яны цяпер зразумелі, што яны людзі, не быдла, не нейкія там недалугі, якімі лічылі паны іхніх бацькоў, а самыя паўнапраўныя грамадзяне, як і ўсе. І яны, і настаўнікі, і іх бацькі, і ўсе кіраўнікі ў раёне, усе роўныя ў сваёй краіне. Нікога не трэба баяцца,
Трэба толькі вучыцца спасцігаць тое самае значнае, што далучае людзей да вышынь агульначалавечай і нацыянальнай культуры. У тым ён бачыў свой самы найпершы настаўніцкі абавязак. І ён з іх рабіў не выдатнікаў вучобы, не паслухмяных зубрылак, а найперш чалавекаў. Сказаць такое, вядома, проста. Трудней было да таго дадумацца, і яшчэ трудней дамагчыся таго. Такое ў праграмах і методыках не дужа распрацавана. Гадзіны на гэта не прадугледжаны. І Мароз сказаў, што найперш дамагчыся таго можна толькі ўласным прыкладам у працэсе ўзаемаадносін настаўніка з вучнямі. Мабыць, мы ўсё ж мала ведаем і кепска вывучаем, чым было наша настаўніцтва для народа на працягу ягонай гісторыі. Духавенства гэта вядома, тут яшчэ ёсць нейкі малюнак, больш або менш даставерны. Роля папа, ксяндза на кожным гістарычным этапе больш-менш вядома. А вось што зрабіла сельскае настаўніцтва ў нашых школах? Што яно значыла для нашай некалі цёмнай сялянскай краіны ў царскія часы, пры Рэчы Паспалітай, у вайну, нарэшце, ды і пасля вайны? Гэта цяпер запытай якога пачыванца, кім ён будзе, калі вырасце, і ён скажа табе інжынерам, урачом, лётчыкам, а то і касманаўтам. Да, цяпер ёсць такая магчымасць. І сапраўды так і бывае аж да касманаўта уключна. А раней, калі рос бывала харошы хлопчык, добра вучыўся, што пра яго казалі дарослыя? Вырасце, настаўнікам будзе. І гэта была найлепшая пахвала. Не ўсім вартым, вядома, удавалася дабіцца настаўніцкага лёсу, але да гэтага імкнуліся. Гэта была мяжа жыццёвай мары. І правільна. І не таму, што пачотна ці лёгка, ці заробкі харошыя. Не дай Бог настаўніцкага хлеба, да яшчэ ў вёсцы, ды ў тыя даўнія часы. Галеча, беднасць, чужыя куткі, вясковыя глушы ў канцы, ранняя магіла ад сухотаў. І тым не менш, скажу табе, не было нічога больш важнага і карыснага, як тая штодзённая, ціхая, непрыкметная праца тысяч бязвестных сейбітаў на гэтай духоўнай ніве. Я так думаю, у тым, што мы ёсць цяпер як нацыя і грамадзяне, найпершая заслуга сельскіх настаўнікаў. Хай, можа, я і памыляюся, але так лічу. І тут, як часта бывае, не абыходзіцца без сваіх энтузіястаў. Мароз быў менавіта адзін з такіх, хто ў гэтым сэнсе зрабіў для людзей найбольш. І зрабіў свядома, часам на свой страх і рызыку, праз труднасці і непрыемнасці. А непрыемнасцяў і розных канфліктаў у яго заўсёды хапала. Памятаю, паехаў неяк у сяльцо інспектар з вобласці. Праз дзень вяртаецца ў раён абураны і гняўлівы. Аказваецца, чарговы скандал. Не паспеў таварыш інспектар увайсці ў Габрусёў палац, як на верандзе яго атакавалі сабакі. Адзін чорны на 3 лапах, а другі, наш такі дробны вяртлявы шчанюк. Паліцаі пасля іх пастралялі, да. Дык пакуль абаранілі інспектара, сабакі і распаласавалі яго калашыну. Ну, Мароз, канешне, прасіў прабачэння, а ядзе зашывала пану інспектару штаніну, пакуль той сядзеў у пустым класе ў падштаніках. Аказваецца, сабакі былі школьныя. Менавіта так. Не вясковыя, не адкуль з хутара і нават не асабіста настаўнікавы, а агульны, школьны. Дзеці недзе знайшлі шчанят, бацькі загадалі ўтапіць. Але перад тым у класе чыталі тургенеўскага Муму. І вось Алесь Іванович рашыў пасяліць шчанюкоў пры школе, каб усім па чарзе іх даглядаць. Так у сяльцы завяліся школьныя сабакі. А пасля завёўся і школьны шпак. Не мог ляцець у вырай, адстаў увосень ад шпачынае грамадкі, злавілі яго на лузе мокрага дахадзягу, і Мароз таксама пасяліў яго ў школе. Спярша лётаў па класе, а пасля змайстравалі клетку, але клетку найбольш дзеля таго, каб не з'еў кот. Ну, вядома, быў там і кот. Сляпое такое бездапаможнае стварэнне, якое нічога не бачыць, а толькі мяўкае, есці просіць. Тым часам цямнела. Шэрая даўжэзная стужка дарогі
выгінаючыся па пагорках, знікала ў прыцьмелай далечыні. Далягляд ціха марнеў у зумрочным тумане, аселі ў вечаровыя смузія палі, а лес зводдаль усё болей рабіўся цьмянай глухой паласой. Неба наперадзе, куды ішла дарога, зусім змеркла. Ягоная вышыня над намі змутнелася няпэўным колерам. Толькі заходні небакрай ззаду яшчэ свяціўся залаціста-шэрай смугой. Машыны па шашы ўжо ішлі з уключанымі фарамі, але як на злосць усе з горада нам насустрач. Пасля нікеляванай «Волгі» нас не абагнала ніводная машына. Слухаючы Ткачука, я час ад часу азіраўся назад і яшчэ здалёку згледзеў на шашы дзве кропкі па-вечароваму зыркіх фараў. «Аўтобус», — сказаў Ткачук з упэўненасцю. Мабыць, мой спадарожнік быў дальназоркі, бо я на такой адлегласці не мог адрозніць легкавушкі ад грузавой. Ён жа разгледзеў, што гэта менавіта аўтобус. І праўда, яшчэ праз нейкі нядоўгі час мы ўжо абодва ўбачылі на шашы вялікі шэры аўтобус, які хутка наганяў нас. Вось ён на момант знік у нябачнай адсюль лагчынцы, каб затым з яшчэ большым імпэтам вынікнуць бліжэй з-за пагорачка. Выразней сталі калючыя агеньчыкі яго фараў, і нават стала прыкметна, як цьмяна адсвечыў яго салон. Аўтобус, аднак, замаруджыў хаду, міргнуў адной фарай і стаў трохі, узяўшы да абочыны. Ён не даехаў да нас, можа, метраў з 300, і мы раптам падхопленыя надзеяй пад'ехаць, памкнулі абодва насустрач. Я трохі паспешліва сарваўся з месца бягом. Ткачук таксама паспрабаваў бегчы, ды хутка адстаў, але я думаў, што трэба хоць мне паспець. Я б пастараўся і для майго спадарожніка. Бегчы было ўвогуле лёгка, трохі ўніз. Падэшвы гучна ляскалі па гладкім уезджаным асфальце, аж забалела ў ступнях. Здавалася, аднак, не дабяжым. Аўтобус вось-вось кранецца, ды пакуль што ён стаяў. З яго нават хтось выйшаў, мабыць, вадзіцель, пакінуўшы расчыненыя дзверцы, абышоў ззаду і там нечым разы два бразнуў. Я ўжо быў зусім блізка і яшчэ болей напяў свае сілы. Здалося да бягу, як вадзіцель ускочыў у кабіну, і аўтобус сарваўся з месца. Не жадаючы ўсё ж развітвацца з надзеяй, я спыніў бег на асфальце і шалёна замахаў рукой, маўляў: «Стой, вазьміце ж!» Мне нават здалося, што аўтобус прытармазіў, і тады я зноў кінуўся да яго ледзь не пад самыя колы. Але на хаду адчыніліся дзверцы кабіны вадзіцеля, і праз узнятую аўтобусам віхуру на дарогу вылецела: Няма астаноўкі, чашы далей!» Я застаўся адзін сярод гладкай паласы асфальту. Удалечыні сцішана гудзеў матор камфартабельнага ікаруса. Зводдаль на пагорачку стрымана маячыла цьмяная постаць Ткачука. «Каб ты спраг, гад!» — вырвалася з душы, як праклён. Трэба ж было падмануць гэтак. Было прыкра, быццам мне ўчынілі якую подласць. Хоць я разумеў, што ніякая гэта не подласць і не такое ўжо няшчасце. Сапраўды, хіба тут была астаноўка? А калі не было, дык навошта гэтаму міжгародняму хуткаснаму экспрэсу падбіраць усіх валацуг? Для таго, мусіць, ёсць аўтобусы мясцовых ліній. Напэўна, я выглядаў надта маркотным, калі дабрыў да Ткачука, які дачакаўся мяне, і спакойна зазначыў: «Не ўзяў і не возьме. Яны такія. Раней бы ўсіх сабраў, каб рубля зарабіць, а цяпер зарабіць нельга, кантроль. Ну і жме, на злосць быццам сабе і другім. Кажа, астаноўкі няма. Але ж спыняўся, мог бы. Да і што там? Я ўжо ў такіх выпадках маўчу, сабе дзешавей абыходзяцца». Мабыць, ён быў правы. Не трэба было спадзявацца, не было б і расчаравання. Значыць, будзем топаць памалу далей. Трошкі, праўда, прытаміліся ногі, але калі мой старэйшы спадарожнік маўчаў, дык і мне, мусіць, належала сябе паводзіць спакойней. «Але, дык, значыцца, пра мароза», — сказаў Ткачук, прадаўжаючы свой перарваны расказ. Другі раз наведаўся я ў сяльцо зімой. Маразы стаялі лютыя. Памятаеце ж, напэўна, зіму 40-го года. Сады вымярзалі.
Пашэнціла, пад'ехаў у санях з нейкім дзядзькам. Ногі закапаў у сена, і то змерзлі. Думаў, адмарозіў зусім. У школу ледзьве дабег, было позна, вечар, у адным акенцы святло гарыць. Пастукаў. Бачу, быццам глядзіць нехта праз замерзлую шыбу, а не адчыняе. Што, думаю, за ліха? Ці не шуры-муры, якія завёў тут мой Алесь Іванович? Адчыні, кажу, гэта я, Ткачук з раяна. Нарэшце адчыняюцца дзверы, недзе брэша сабака, уваходжу. Перада мной хлопчык з лямпай у руках. Ты што тут робіш, пытаюся? Нічога, кажа, чыстапісанне пішу. А чаму дамоў не ідзеш? Ці, можа, Алесь Іванович пасля урокаў пакінуў? Маўчыць. А дзе сам Алесь Іванович? Павёў Ленку у Додаву з Вольгай. Куды павёў? Дамоў. Нічога не разумею. Чаму трэба вадзіць вучняў дадому? А што ён усіх вучняў па дамах разводзіць? Пытаюся трохі ўжо злуючыся, вядома, за такую сустрэчу. Не, кажа, не ўсіх. Бо гэтыя малыя, а ім праз лес ісці трэба. Ну што ж, ладно, думаю. Распрануўся, пачаў трохі грэцца. Настрой мой пайшоў угору. Але мінула з гадзіны часу, а мароза няма. Ты колькі ж, пытаюся, да той іх вёскі? Кажа, вярсты 3 будзе. Хай, сядзім, чакаем. Хлопец у сшытку піша. А цябе ён пакінуў, мусіць, печку паліць, пытаюся. Ты дзе жывеш? Тут, кажа, жыву. Бо мяне Алесь Іванович узяў, а то мой тата б'ецца. Вось яно, аказваецца, якая справа. Як бы яна не абярнулася новым клопатам. І скажу табе, так і выйшла. Як я прадчуваў, так і атрымалася. Гадзіны праз 3 вяртаецца мароз. Ні стуку, ні крокаў, нічога, здаецца, не было чутно. Толькі хлопец мой, Паўлік. Да, ты здагадаўся правільна. Іменна Паўлік, Павел Іванович, будучы таварыш Міклашевіч. Тады быў такі чарнавокі, худзенькі, рухавы хлопчык. Дык гэты Паўлік зрываецца, бяжыць цераз клас і адчыняе дзверы. Увальваецца мароз, увесь заінелы, заснежаны, паставіў у кут свой кіёчак з такой накшталт казлінай галавы ручкай, павіталіся. Тлумачыць сваю затрымку. Аказваецца, такая справа. У маці гэтых дзяўчат штось здарылася з каровай, не магла расцяліцца. Ну вось і затрымаўся настаўнік, даваў рады. А дзяўчаты? Ну, то простая гісторыя. Пачаліся халады, маці зняла іх са школы, маўляў, кепскі абутак, ды і далёка хадзіць. Усё гэта звычайна тады было, але справа ў тым, што дзяўчаты-блізняты надта слаўныя былі дзеўкі, вучыліся добра, і мароз разумеў, што гэта значыла для маці ўдавы. Бацька з нямецкай вайны не вярнуўся, забілі пад Гдыняй. Ну дык мароз, вядома, суцешыў бабу, купіў дзеўкам па пары чаравікаў, сталі вучыцца. Толькі вось як пабольшалі ночы, забаяліся адны хадзіць праз лес. Трэба было некаму праводзіць. Звычайна гэта рабіў пераростак Коля Бародзіч, той, што некалі пілаваў з настаўнікам дрэва. Але цяпер Бародзіч не прыйшоў нешта, мусіць, дома якая патрэба здарылася. Вось і давялося ісці з малымі самому. Расказвае ён гэта, а я маўчу. Чорт ведае, што сказаць яму, педагагічна гэта ці не. Тут усе нашы педпастулаты паблыталіся. Мароз гэты наогул быў майстра блытаць пастулаты, і я ўжо стаў прывыкаць да гэтай яго рысы. А пра ягонага кватаранта мы тады не дужа і гаварылі. Ён сказаў толькі, што хлопчык пакуль пабудзе ў школе, дома не лады. Ну што ж, думаю, хай, тым болей такія халады на вуліцы. І вось праз якіх пару тыдняў выклікаюць мяне да пракурора раёна. Што яшчэ, думаю, за ліха? Не любіў я гэтых законнікаў, ад іх заўжды чакай непрыемнасцяў. Прыходжу, там сядзіць нейкі дзядзька ў кажусе і пракурор, таварыш Сівак. Строга гэтак загадвае мне ехаць у сяльцо і адабраць у грамадзяніна Мароза сына гэтага вось грамадзяніна Міклашевіча. Я паспрабаваў пярэчыць, ды наткнуўся на адзін аргумент, якім заўжды бы даўбнёй біў пракурор. Закон. Ладно, думаю, закон дык закон. Селі ў міліцэйскі вазок з участковым і селянінам, пакацілі ў сяльцо. Прыехалі пад канец заняткаў, выклікалі Мароза, узяліся яму тлумачыць, у чым справа. Пракурор загадаў, на баку грамадзяніна Міклашевіча закон, трэба вярнуць хлопца.
Мароз выслухаў усё моўчкі, паклікаў Паўла. Той убачыў бацьку, сцяўся, як звярок, які блізка не падыходзіць, а тут уся дзятва за дзвярыма, апранулася, а дамоў не ідзе, чакае, што будзе. Мароз і кажа Паўліку: так і так, маўляў, пойдзеш дамоў да бацькі, так трэба, а той не з месца. Не пайду, кажа, я ў вас жыць хачу. Ну, Мароз няўмела, так вядома, няшчыра тлумачыць, што жыць у яго больш нельга, што па закону сын павінен жыць з бацькам і ў даным выпадку з мачахай. Маці перад тым памерла, бацька ажаніўся з другой, ну і ўшчаліся там нелады з хлопцам. Вядомая справа. Ледзь угаварыў хлопца. Той, праўда, заплакаў, але апрануў свой пінжачок, сабраўся ў дарогу. І вось карціна, як сёння, стаіць перад вачыма. Хоць мінула ўжо, колькі ж гэта? Мусіць, 30 гадоў. Мы стаім на верандзе, дзеці тоўпяцца ў двары, а старшы Міклашевіч у доўгім чырвоным кажуху вядзе па алейцы да шашы Паўліка. Атмасфера напружаная, дзятва на нас не пазірае, міліцыянер маўчыць. Мароз проста скамянеў тварам. Тыя двое адышліся далекавата так па алейцы, і тут бачым, спыняюцца. Бацька тузае за руку сына, той пачынае вырывацца, але, вядома, не вырвецца. Тады Міклашевіч знімае аднаруч папругу і пачынае лупіць сына. Не дачакаўся нават, пакуль з чужых вачэй сыдуць. Паўлік рвецца, плача, дзятва ў двары загаманіла, некаторыя павяртаюцца ў наш бок, у вачах папрок, чагось чакаюць ад свайго настаўніка. І што думаеце? Мароз рангам, як сарвецца з веранды, кульгаючы цераз двор туды: «Стойце!» крычыць, «Спыніцеся біць!» Міклашевіч і праўда спыніўся, перастаў біць, сапе, зверам пазірае на настаўніка, а той падыходзіць, вырывае Паўлаву руку з бацькавых рук і кажа так з дрыготкай у голасе: «Вы ў мяне яго не атрымаеце, зразумела?» Міклашевіч раз'ятраны да настаўніка, але і Мароз, не глядзі, што калека, таксама грудзі наперад і гатовы ў бойку. Ну, тут ужо мы падаспелі, разнялі, не далі пабіцца. Разняць то разнялі, а далей што? Паўлік уцёк у школу, бацька лаецца і грозіцца, я маўчу. Міліцыянер чакае. Ён што? Ён выканаўчая ўлада. Ну, але неяк уціхамірылі мы абодвух. Міклашевіч пайшоў на шашу, а мы ўтрох асталіся. Што рабіць? Тым болей, што Мароз адразу ж аб'явіў з уласцівай яму катэгарычнасцю: такому бацьку хлопца не аддам. Вярнуліся мы з міліцыянерам у раён ні з чым. Загад пракурорскі не выканалі. Перадалі ўсю гэтую справу на выканкам, назначылі камісію, а бацька тым часам падаў у суд. Да, было клопату і непрыемнасцяў яму і мне, хапіла абодвум. Але Мароз усё ж дабіўся свайго. Камісія рашыла перадаць хлопца ў дзетдом. Праўда, з выкананнем гэтага саламонавага рашэння Мароз не спяшаўся і ў тым меў рацыю. Тут яшчэ трэба ўспомніць пра адну акалічнасць. Справа ў тым, што, як я ўжо гаварыў, школы ствараліся нанова, усяго не хапала. Кожны дзень у раён прыязджалі з вёсак настаўнікі, скардзіліся на ўмовы, прасілі то парты, то дошкі, то дровы, то газу, то паперу і, вядома, падручнікі. Падручнікаў не хапала, мала было бібліятэк. А чыталі здорава, чыталі ўсе. Школьнікі, настаўнікі, моладзь. Кнігі даставалі дзе толькі можна было. Мароз, калі прыязджаў у мястэчка, найбольш падступаў да мяне з просьбай: трэба кніжкі. Што-кольвічы я, вядома, яму даваў, калі прывозілі, але, зразумела, няшмат. Ды, прызнацца, думаў, школка малая, нашто яму там вялікая бібліятэка? Тады ён узяўся здабываць кніжкі сам. Кіламетры за 3 ад раённага мястэчка, калі ты ведаеш, ёсць такая вёска Княжава. Вёска звычайная, нічога там княжацкага няма, але тады непадалёк быў панскі маёнтак. У вайну пры немцах згарэў. А пры паляках там жыў нейкі багаты пан, пасля яго засталася вялікая бібліятэка. Я там быў неяк, глядзеў. Здаецца, нічога здатнага. Кніг многа, новыя і старыя, але ўсе на польскай ды на французскай мовах. І вось гэты Мароз упрасіў дазволу з'ездзіць туды, адабраць што-небудзь для школы. І ведаеш, яму пашэнціла.
Недзе на гарышчы, здаецца, адкапаў сундук з рускімі кніжкамі, і сярод усяго не дужа вартаснага, розных там гадавых камплектаў Нівы, Міра Божьего, Аганька, аказаўся збор твораў Толстога. Мне ён пра гэта не сказаў нічога. У першы выхадны ўзяў у сельцы фурманку, вучня таго пераростка, што пілаваў з ім дрэва, і зноў Княжава. Але справа такая, пачалася вясна, дарога раскісла. Як на тую бяду паламаўся мост. Блізка пад'ехаць да сядзібы неяк. Тады ён пачаў насіць кніжкі цераз раку па лёдзе. Усё ішло добра, ды ў самым канцы, ўжо ў поцемку, праваліўся ля берага. Праўда, нічога страшнага тады не сталася, але намачыў ногі да каленяў і захварэў. Да і здорава захварэў, на цэлы месяц. Запаленне лёгкіх. Мне сказаў пра гэта прыезджы дзядзька з сяльца. І вось я ламлю галаву, як быць? Настаўнік хварэе, школу хоць закрывай. Пані Ядзя, памятаю, тады ўжо не працавала, выехала некуды, замены ніякай, во, мусіць, рабятам воля. Ведаю, трэба з'ездзіць туды. Ды часу няма. Сноўдаю па раёне, арганізую калгасы. І ўсё ж аднаго разу праездам завярнуў у тую алейку. Дай, думаю, праведаю Мароза. Ці жывы хаця? Заходжу ў калідор, на вешалцы поўна адзення. Ну, думаю, слава Богу, значыць, паправіўся, пэўна, ідуць заняткі. Адчыняю дзверы ў клас, стаяць штук 10 парт і пуста. Што, думаю, за ліха, дзе ж дзеці? Прыслухаўся, недзе быццам размова, ціхая такая, складная, бы моліцца хто. Яшчэ прыслухаўся, зусім дзіва. Чую маналог князя Андрэя над Аўстерліцам. Ведаешь, гэты «Где оно, это высокое небо, которое я не знал до сих пор и увидел нынче, и страдания этого я не знал также. Да, я ничего этого не знал до сих пор, но где я? Мне таксама здалося. Дзе я?» Такога я не чуў ужо 10 год, а некалі, будучы студэнтам, гэты ўрывак таксама дэкламаваў на літаратурным вечары. Ціхенька, вядома, адчыняю дзверы. У Марозавай бакоўцы поўна дзяцей. Паселі хто дзе, на стале, на лаўках, на падаконніку і на падлозе. Сам Мароз ляжыць на сваёй канапцы, укрыты кажушком, і чытае. Чытае Толстога. І такая цішыня і ўвага, што муху чуваць. На мяне ніхто не звяртае ўвагі, не чуюць. І я стаю, не ведаю, што рабіць. Першае пачуццё проста зачыніць дзверы ды ехаць назад. Але ўсё ж успомніў, што я начальства, загадчык района і адказны за педпрацэс у раёне. Гэта добра чытаць Толстога, але ж і праграму выконваць трэба. А калі ты ўжо можаш чытаць «Вайну і мір», дык, мусіць, і вучыць можаш. А то чаго ж вучням брысці за столькі кіламетраў у гэта сяльцо? Прыкладна так я і сказаў яму, калі мы адправілі вучняў і засталіся адны. А ён кажа, што ўсе тыя праграмы, все тыя веды, што ён прапусціў з вучнямі за месяц хваробы, не варты 2 старонак Толстога. Я дазволіў сабе не пагадзіцца, і мы паспрачаліся. Тую вясну Мароз вывучаў Толстога, сам перачытаў наскрозь усяго, многае прачытаў вучням. То была навука. Гэта цяпер, знаеш, любы студэнт ці нават старшакласнік, толькі завядзі з ім гаворку пра Толстога ці там Дастаеўскага, адразу табе выпаліць усе іх хібы, памылкі і абмежаванасці. Пра вартасці і значэнне трэба яшчэ дачытацца, а недахопы найперш у кожнага па палічках раскладзены. Наўрад ці хто ведае, на якой гары ляжаў паранены пад Аўстерліцам князь Андрэй, а заблуджэнні Толстога ў кожнага напералік. А Мароз вось не раскладваў нічога па палічках. Проста чытаў вучням і сам убіраў у сябе ўсё спрэс, душой убіраў. Чулая душа, яна выдатна сама разбярэцца, дзе добрае, а дзе так сабе. Добрае увойдзе ў яе, як сваё, а так сабе хутка забудзецца. Усё раздзеліцца, як на ветры зерня з мякінаю. Цяпер я гэта зразумеў выдатна. А тады што ж? Быў малады, да яшчэ начальнік. Звычайна ў хлапечай кампаніі знаходзіцца нехта адзін, старэйшы ці там разумнейшы, які сваім характарам ці аўтарытэтам хутка падначальвае сабе астатніх.
У той школе, у сяльцы, як мне пасля гаварыў і Міклашевіч, такім хлопцам стаў іменна Коля Бародзіч. Калі ты памятаеш, яго прозвішча ішло першым на помніку, а цяпер стала другім пасля Мароза. І гэта правільна. Ва ўсёй гэтай гісторыі з мостам іменна Коля сыграў першую скрыпку. Трагічную, вядома, скрыпку. Але што ж... Я бачыў яго некалькі разоў. Заўжды ён быў поруч з Марозам. Плячысты такі, прыкметны юнак, упартага маўклівага характару. Мяркуючы па ўсім, вельмі любіў настаўніка. Проста быў адданы яму бязмежна. Праўда, я ніколі не чуў ад яго ніводнага слова, заўжды пазірае з-пад ілба і маўчыць, быццам злуецца за што. Было яму ў той час, мабыць, гадоў 16. Пры паляках, вядома, не дужа вучыўся. У Мароза хадзіў у 4 клас. Да, яшчэ адна дэталь. У 40-м скончыў гэты 4. Далей трэба было падавацца ў НСШ за 6 кіламетраў у Будзілавічы. Дык ён не пайшоў. Папрасіўся ў Мароза хадзіць другі год у 4, а быў сяльцо. Мароз, апроч таго, што вучыў па праграме і наладжваў чыткі кніжак без праграмы, яшчэ займаўся і самадзейнасцю, мастацкай, вядома. Ставілі, помню, паўлінку, нейкія п'ескі, дэкламавалі, спявалі, ну, як звычайна. Ну і, вядома, былі ў іх антырэлігійныя нумары, байкі там пра папа і ксяндза. І вось гэтыя нумары, пэўна, камусь не спадабаліся. Аб тым уведаў ксёндз у Скрылёве, які ў часе службы на нейкае свята зняважліва сказаў пра настаўніка сяльцоўскай школы. Як высветлілася потым, даволі подла абразіў яго за кульгавасць, быццам ён быў у тым вінен. Зрэшты, пра гэта даведаліся пасля. А перш здарылася вось што. Неяк аднаго разу сустракае мяне ў сталоўцы пракурор, усё той жа Сівак. Кажа, каб зайшоў у пракуратуру. Я ўжо казаў, што страх як не любіў гэтых візітаў. Але што ж, не адмовішся, мусіш ісці. І вось, аказваецца, у пракуратуру паступіла скарга ад скрылёўскага ксяндза на злодзея, які ўлез у святы храм і асквярніў алтар. Ці як там у іх католікаў называецца гэта штуковіна. Нешта напісаў там. Служкі, аднак, злавілі асквярніцеля. І ім аказаўся сяльцоўскі вучань Мікалай Бародзіч. Цяпер ксёндз і група прыхаджан звяртаюцца да ўлады з просьбай пакараць зламысніка і яго настаўнікаў. Што тут рабіць? Зноў разбірацца. Праз тыдзень у сяльцо выязджае следчы, участковы, нехта з ксяндзоўскага начальства, з Гродні. Бародзіч не адмаўляецца. Так, хацеў адпомсціць ксяндзу. Але за каго і за што не гаворыць. Яму кажуць, не прызнайся па шчырасці, засудзяць. Не паглядзяць, што малалетак. Ну і хай, кажу, засудзяць. І што ты думаеш, чым скончылася? Мароз усю віну ўзяў на сябе, давёў начальству, быццам усё гэта вынік яго не зусім прадуманага выхавання. Ездзіў некуды ў цэнтр, хадайнічаў, і хлопца пакінулі ў спакоі. І ксяндзы адвязаліся. Ну, ці трэба казаць, што пасля гэтага не толькі школьнікі з сяльца, але і сяляне з усяе акругі сталі глядзець на Мароза як на якога заступніка. Што ў каго было цяжкага ці незразумелага, усе да яго цягнуліся ў школу. Цэлы кансультацыйны пункт адкрыў па розных пытаннях. Але не толькі тлумачыў ці даваў парады, яшчэ і клопату хапала самому. Кожную вольную хвіліну то ў раён, то ў Гродна. Во па гэтай самай шашы, на фурманках ці выпадковых нячастых тады машынах, а то і пешкі. І гэта кульгавы чалавек з кійком. І не за грошы, не па абавязку, так проста. Па прызванню вясковага настаўніка. Знайдзі цяпер такога настаўніка. Відаць, мы пратупалі па гэтай шашы гадзіну, калі не больш. Стала зусім ужо цёмна. Зямля асела ў змрок, туман заснаваў нізіны, хвойны лес непадалёк ад дарогі зачарнеўся няроўным зубчастым грабянём на светлаватым закрайку неба, на якім адна за другой запальваліся нанач зоркі. Было ціха, не сцюдзёна, хутчэй свежавата і дужа прывольна на апусцелай увосень зямлі.
Трошки пахла свежай раллёй з палёў, таксама пылам, нафтай і асфальтам. Я слухаў Ткачука і падсвядома ўбіраў сябе ўрачыстую веліч ночы, неба, дзе над соннай зямлёй пачыналася сваё незразумелае, вечнае і недасяжнае начное жыццё. На небасхіле, збоч ад дарогі ўжо выразна і спакойна гарэлі 7 зор вялікай мядзведзіцы. Над імі мільгаў коўшык малой з палярнай у хвасце, а наперадзе, якраз над чашой, тоненька і востра бліскала зорка Рыгеля, нібыта штэмпель на ражку срабрыстага канверціка Арыёна. І мне міжвольна падумалася, якія ўсё ж нікчэмныя ў сваім ненатуральным прыгостве грэчаскія міфы, хоць бы во і пра гэтага прыгажуна Арыёна, каханага багіні Эос, якога забіла ад рэўнасці другая багіня Артяміда. Тым не менш, оперна-балетная смерць гэта ўражвае і чаруе чалавецтва на працягу 1000 гадоў ягонай гісторыі. Мусіць бы і ў наш час кожны згадзіўся на яго месцы на такую ягоную смерць і асабліва на яго касмічнае бяссмерце у выглядзе гэтага туманістага сузор'я на краі зіходкага начнога неба. На жаль, гэта недаступна нікому. Міфалагічныя смерці так мала падобны на нашы зямныя, як опера на само жыццё. Хоць бы вось і ў тым самым сяльцы, аб якім цяпер, нанова перажываючы ўсё, расказваў побач Ткачук. І тут вайна. Знаеш, колькі мы да яе не рыхтаваліся, як не мацавалі абарону, колькі не чыталі і не думалі пра яе, а абрушылася яна нечакана, як бура ў ясны дзень. Праз 3 дні ад пачатку, якраз у сераду, тут ужо былі немцы. Мясцовыя, которые тутэйшыя сяляне, ты ўжо знаеш, прывыклі за свой век да частых мітрэнах. Як-ніяк, пры адным пакаленні 3-я змена ўлады. Прывыклі, нібы так і павінна быць. А мы ўсходнікі. Гэта было такое няшчасце. Ці ж мы думалі калі, што на 3-й дзень акажемся пад немцам. Памятаю, прыйшоў загад арганізаваць знішчальны атрад, каб лавіць нямецкіх дыверсантаў і парашутыстаў. Я кінуўся збіраць настаўнікаў, аб'ездзіў 6 школ, у абед на ровары пракаціў у раён, а там пуста. Кажуць, толькі што пакідалі ў палутарку свае бэбахі і пакацілі на Мінск. Шашу, маўляў, ужо перарэзалі немцы. Я спярша не паверыў. Калі немцы, дык павінны ж недзе адступаць нашы, ці што? А то нашых з пачатку вайны тут ніхто ніводнага салдата не бачыў. Але тыя, што казалі так, не падмадвалі. Пад вечар у мястэчка напраўду укаціла штук 6 вездзяходаў на гусеніцах, і ў іх паўнютка самых сапраўдных фрыцаў. Я ды яшчэ 3 хлопцы, 2 настаўнікаў і інструктар з райкома, гародамі шмыганулі ў жыта праз яго ў лес і падаліся на ўсход. 3 дні ішлі, без дарог, праз балоты ля Нёмана. Некалькі разоў пападалі ў такія перадзелкі, што не пажадаеш злодзею, думалі каюк. Настаўніка аднаго, Сашу Крупеню, параніла ў жывот. Што рабіць? А дзе фронт? Чорт ведае, не дагоніш, відаць. Ужо, кажуць, і Мінск пад немцам. Бачым, не пройдзем. Папрападаем усе. Заставацца? А дзе? У чужых людзей не дужа спадручна, ды і як папросішся. Рашылі вяртацца назад. Усё ж у сваім раёне хоць людзі знаёмыя. За 1,5 года перазнаёміліся з рознымі. І тут, знаеш, аказалася, што кепска ўсё ж мы зналі гэтых людзей. Колькі было гаворак, сустрэч, нават і за чаркай сядзелі. Здавалася, усе добрыя, харошыя, шчырыя людзі, а на справе аказалася трошкі не так. З раненым правалакліся ў стары двор, хутары такія пры лесе, у баку ад дарог. Немцаў быццам яшчэ і не было тут. Ну, думаю, самае месца пераседзець якіх пару тыдняў, пакуль нашыя турнуць немцаў. На болей тады не разлічвалі. Што ты? Каб хто сказаў, што вайна на 4 гады зацягнецца, яго панікёрам або правакатарам палічылі. Крупеня тым часам ужо даходзіць, далей ісці нельга.
І я ўспомніў, што ў старым двары ў мяне знаёмы актывіст, граматны такі чалавек, усолец Васіль. Некалі начаваў у яго пасля сходу. Пагаварылі тады ў смак. Спадабаўся чалавек. Разумны, гаспадарлівы. І жонка, маладжавая такая кабетка, гасцінная, чыстенькая, ніяк не каторая. Грыбкамі салёнымі частавала. У хаце кветак поўна, усё застолле імі застаўлена. Ну, дык мы позна ноччу і заявіліся да гэтага усольца. Так і так, трэба памагчы, паранены і так далей. І што думаеш, наш знаёмец? Выслухаў і на парог не пусціў. Кончылася тут, кажа, ваша ўласць. І так ляснуў дзвярыма, што з-пад стрэшша пасыпалася. Прытуліла нас на тым часе простая такая цётка. 3 дзяцей малых. Старэйшы хлопчык глуханямы, муж у войску. Як даведалася, што паранены, перад тым мы да другой сям'і ў крайнюю хату зайшлі, як дазналася, хто такія, забрала ўсіх да сябе, бедалагу крупеню абмыла, накарміла курыным булёнчыкам, ды схавала пад снапамі ў пуньцы. І ўсё памятаю вохкала. Можаш і мой, дзе бедненькі, так мучыцца, бо любіла свайго бедненькага, а гэта, браце, заўжды нешта значыць. Ну, а крупеня праз тыдзень памёр. Не памог і курыны булёнчык. Заражэнне пачалося. Цішком закапалі ноччу на краі могілак. Што рабіць далей? Пасядзелі яшчэ тыдзень у цёткі Ядвігі, і я пачаў намацваць сякіх такіх партызан. Мусіць, думаю, павінны быць дзе нашыя. Не ўсе ж на ўсход паўцякалі. Без партызан ні адна вайна ў нас не абыходзілася. Колькі аб тым кніжак напісана. А знаеш, натрапіў такі на групу акружэнцаў, чалавек 30. Камандзір над усімі маёр Селязнёў, з кавалерыстаў. Рашучы такі мужык, родам кубанскі. Майстра вылаецца у 7 паверхаў, накрычаць, нават прыстрэліць пад гарачую руку мог. А ўвогуле справядлівы. І што цікава, ніколі не ўгадаеш, як ён да цябе паставіцца, якім бокам. Толькі што гразіўся кулю ў лабаціну загнаць за ржавы затвор вінтоўкі, а праз гадзіну ўжо аб'яўляе табе падзяку за тое, што на пераходзе першы хату ўбачыў, дзе была магчымасць падсілкавацца. А пра затвор ён ужо і забыўся. Такі быў чалавек. Спярша ён мяне здзіўляў, пасля нішто, прывык да гэтага яго кавалерыйскага нораву. У 42-м пад Дзятлавам ішоў першым па сцежцы. За ім ад'ютант Сёма Царыкаў ды астатнія. І трэба ж, нейкі паліцай са страху пальнуў раз ад моста і прама камандзіру ў сэрца. Во табе і лёс. У колькіх страшных баях удзельнічаў і нічога, а тут адна за ўсю ноч куля і ў камандзіра. Да, Селязнёў быў мужык асаблівы, але знаеш, не без галавы. На ражон не пёр, як некаторыя. Заядлы болей на словах, а так нішто, думаў. Першыя пару месяцаў прасядзелі ў лесе, на воўчых ямах. Так мясціна тая называецца за Якімаўскай леснічоўкай. Пасля ўжо ў 43-м, як мы перайшлі ў пушчу, там атабарылася кіраўская брыгада. А тады, на пачатку, гэтай ямы мы абжывалі. Здатнае, скажу табе, месца. Лес, балота, а там то пагоркі, то ямы, увалы, чорт нагу зломіць. Ну, пагрэліся крыху ў землянках, абвыкліся з лясным жыццём. Не ведаю, ці падказаў хто, ці маёр сам дайшоў, што вайна не на некалькі месяцаў, мабыць, на болей прадоўжыцца, і што без мясцовых яму не абысціся. Таму і прыняў у сваё кадравае войска мяне і яшчэ некаторых, начальніка міліцыі з Пружан, студэнта аднаго, старшыню сельсавета з сакратаром. А на кастрычніцкія святы і пракурор наш, таварыш Сівак, з'яўляецца. Таксама да фронту не дайшоў, вярнуўся. Спярша радавым быў, а пасля начальнікам асобаддзела паставілі. Ну, але гэта пасля ўжо пад восень, як Селязнёва не стала. А тады рашылі, што пакуль ціха трэба агледзецца ды наладзіць сякія-такія сувязі з вёскамі, аднавіць знаёмства з надзейнымі людзьмі, памацаць на хутарах акружэнцаў, которые да маладзіц паўладкоўваліся. Перш-наперш разаслаў маёр усіх мясцовых, тутэйшых,
А такіх чалавек з 12 тады ўжо назбіралася, каго куды. Мяне з пракурорам, вядома, у былы наш раён. Рызыка тут нам, ведама, была большая, чым дзе ў другім месцы. Всё ж многа людзей тут нас ведалі, маглі апазнаць. Але затое і мы ведалі болей і трохі арыентаваліся ўжо, каму даверыцца, а каму не. Ды і выгляд наш быў не ранейшы, не адразу пазнаеш. Абраслі бародамі, абадраліся. Пракурор у чорным чыгуначным шынялі, я ў армяку і ботах. У абодвух хатулі за плячыма, як жабракі якія. Найперш рашылі зайсці ў сяльцо. Не ў маёнтак, вядома, а ў вёску. Там праз паўвярсты якіх, ты ж, мабыць, ведаеш, цераз аселіцу. У вёсцы ў пракурора быў знаёмы адзін, былы актывіст, дэпутат сельсавета. Дык мы да яго і кіравалі. Але спярша, знаеш, дзеля асцярогі зайшлі ў адну хату на грынёўскіх хутарах. Вот тую, што пасля вайны заўмах Зрандуліч адкупіў, ды ля сельмага паставіў. Гаспадыня ў Польшчу выехала, гады 3 хата стаяла пустая, дык заўмах і купіў. А ў вайну там жылі 3 дзеўкі пры маці. Нявеста – сынава жонка. Сын у польска-германскую вайну прапаў, пасля аж у Андерса аб'явіўся. Дык пакуль мы гэтыя анучы сушылі, дзеўкі нам усё і расказалі. І пра навіны ў сяльцы, аказваецца, добра зрабілі, што перш зайшлі да гэтых палячак, а то б не мінуць бяды. Справа ў тым, што гэты пракурорскі знаёмец ходзіць ужо з белай павязкай на рукаве. Паліцаем стаў. Пакрактаў мой пракурор ад такой навіны, а я, прызнацца, парадаваўся. Было б горш, каб мы адразу ды сунуліся ў паліцаевы рукі. Але неўзабаве прыйшла і да мяне чарга паздзіўляцца ды заклапаціцца, калі я спытаў пра Мароза. Кажа нявестка: «Мароз усё ў школе робіць». Як робіць? Дзяцей, кажа, вучыць. Аказваецца, тых самых сваіх пацаноў пазбіраў па вёсках, немцы далі дазвол адкрыць школу, ну і вучыць. Праўда, ўжо не ў Габрусёвым палацы, там цяпер паліцэйскі застенак, а ў адной хаце ў сяльцы. Вось дык метамарфоза. Ад каго другога, а ад Мароза такога я не чакаў. Каб працаваць пры немцах, а тут і пракурор выказваецца ў тым сэнсе, што даўно трэба было гэтага Мароза рэпрэсіраваць, не наш чалавек. Я маўчу. Думаю і ніяк не магу пагадзіцца, што Мароз – нямецкі настаўнік. Сядзім ля грубкі, глядзім у агонь і маўчым. Што рабіць? Называецца, наладзілі сувязі. Адзін паліцай, другі нямецкі служачы. Харошыя мы кадры падрыхтавалі за 2 гады ў раёне. І знаеш, думаў і надумаўся схадзіць усё ж уначы да Мароза. Няўжо, думаю, ён прадасць мяне? Ды я яго, калі так, гранатай узарву. Вінтоўкі не было, а граната была. Селязнёў забараніў браць з сабой зброю, але гранату я ўсё ж прыхапіў на які прыкры выпадак. Пракурор адгаворыў, але я не здаўся. Мусіць, такі ўжо характар з маленства. Чым болей мне што даводзяць насуперак, тым болей мне хочацца па-свойму зрабіць. Не дужа гэта спрыяе ў жыцці, але што ж. Праўда, пракурор тут ні пры чым. Проста баяўся за мяне, думаў, як бы не прыйшлося аднаму вяртацца. Дзеўкі расказалі, як знайсці Мароза. 3-я хата ад калодзежа, з падворка ганак. Жыве ў старой бабулі, цераз вуліцу ў другой хаце ягоная школа. Сцямнела, пайшлі. Дожджык цярушыць, гразнота, вецер. Нешта пачатак лістапада, а халадэча сабачая. Дамовіліся з напарнікам, што я зайду, а ён мяне пачакае ў загуменні ля кусцікаў. Чакаць будзе гадзіну. Не прыйду, значыць, справа кепская, нешта здарылася. Ну, але, думаю, за гадзіну ўпраўлюся. Ужо я разгадаю душу гэтага Мароза. Так пракурор застаўся за пунькай, а я ўзмешкам да хаты. Цёмна, ціха. Адно дождж большае ды шамаціць па саломе на страхах. За плотам вобмацкам дабрыў да варотцаў на падворак. Паспрабаваў расчыніць, а яны дротам завязаныя. Я так гэтак нічога не выходзіць. Трэба цераз плот пералазіць, а плот высакаваты, слізкі.
Наступіў ботам, ды як пакаўзнуўся, грудзьмі аб жардзіну, тая хрась напалам, а я носам у гразь. І тут сабака. Так заліўся брэхам, што я ляжу ў гразі, баюся крануцца і не ведаю, што лепей — уцякаць або клікаць каго. Але чую, нехта выходзіць на ганак, бразнуў дзвярыма, слухае. Пасля пытаецца ціха так: «Хто тут?» І да сабакі: «Гулька, прэч, прэч, Гулька». Ну, ведама, гэта ж школьны сабачка, той трохлапы, што некалі інспектара ўкусіў. А чалавек — Мароз, знаёмы голас. Але як адазвацца? Ляжу і маўчу. А сабака зноў у брэх. Тады ён саступае з ганка, кульгаючы так, чутно па гразі чучвяк, ідзе да плота. Устаю і проста кажу: «Алесь Іванович, гэта я, былы твой загадчык». Маўчыць. І я маўчу. Але што тут рабіць? Назваўся, дык мусіць, трэба вылазіць. Устаю, пералажу плот. Мароз ціха так: «Тут лявей трымайся, а то карыта ляжыць». Уціхамервае сабаку і вядзе мяне ў хату. У хаце гарыць капцюшка, акно занавешана, на табурэтцы раскрыта кніжка. Алесь Іванович падстаўляе табурэт бліжэй да печы. «Сядайце, паліто зніміце, хай сохне». «Нічога, кажу, паліто маё яшчэ высохне. Есці хочаце? Бульба ёсць». «Не галодны, е ўжо». Адказваю быццам спакойна, а ў самога напружанне ў нервах. Да каго трапіў? А ён нішто, спакойны, быццам мы толькі учора разышліся. Ніякіх пытанняў, ніякай няёмкасці. Хіба толькі залішні клопат у голасе. І погляд не такі адкрыты, як быў раней. Бачу, няголены мусіць дзён 5, русявая бародка на твары. Сяджу мокры, не знімаючы армяка. А ён урэшце прысеў на лаўку. Капцюшку паставіў на табурэт. «Як жывем?» — пытаюся. «Ведама як, кепска. А што такое?» «Всё тое ж, вайна. Аднак чуў, на табе гэта мала адбілася, усё вучыш?» Ён кісла адным бокам твару усміхнуўся, паўзіраўся ўніз на капцюшку. «Трэба вучыць». «А па якіх праграмах, цікава? Па савецкіх ці па нямецкіх?» «Ах, во вы пра што!» — кажа ён і ўстае. Пачынае хадзіць па хаце, а я незнарок пільна так сачу за ім. Маўчым абодва. Пасля ён спыняецца, нядобра зырае на мяне і кажа: «Мне некалі здавалася, што вы разумны чалавек». Магчыма, і быў разумны. Дык не задавайце тады неразумных пытанняў. Сказаў, як адрэзаў, і змоўк. І ведаеш, мне стала трохі не па сабе. Адчуў, што, мабыць, даў маху, змарозіў глупства. Сапраўды, як я мог сумнявацца ў ім? Ведаючы, як ён тут жыў і чым быў раней, як можна было падумаць, што ён у 3 месяцы перарадзіўся? І знаеш, я адчуў без слоў, без запэўнення і бажбы, што ён наш, чэсны, харошы чалавек. Але ж гэтая школа і з дазволу нямецкіх улад. Калі вы маеце на ўвазе маё цяперашняе настаўніцтва, дык адкіньце вашы сумненні. Благому я не вучу, а школа патрэбна. Не будзем вучыць мы, будуць абалваньваць яны. А я не затым тут 2 гады ачалавечваў гэтых рабят, каб цяпер іх расчалавечылі. Я за іх яшчэ пазмагаюся, наколькі змагу, вядома. Так ён гаворыць, шкандыбаючы па хаце, і не глядзіць на мяне. А я сяджу, грэюся і думаю, а што, калі ён і сапраўды правы? Немцы ж таксама не дрэмлюць, сваю атруту ў мільёнах лісткоў і газет сеюць па гарадах і вёсках. Сам бачыў, чытаў што-кольвічы. Так складна пішуць, так зманліва хлусяць. І нават партыю сваю як назвалі? Нацыянал-сацыялісцкая рабочая партыя. І быццам гэтая партыя змагаецца за інтарэсы германскай нацыі супраць капіталістаў, плутакратаў, яўрэяў ды бальшавіцкіх камісараў. А моладзь ёсць моладзь. Яна, брат, як малеча на дыфтэрыт, заразлівая на розныя незразумелыя штучкі. Старэйшыя тыя ўжо разумеюць такія хітрыкі, рознага нагледзеліся ў жыцці. А маладзейшым? Цяпер усе хапаюцца за зброю, кажа Мароз, і ўсё ходзіць па хаце. Патрэба ў зброі, як мусіць, і заўжды ў вайну стала большая за патрэбу ў ведах.
І гэта зразумела, увесь свет узброіўся. Але каторым патрэбна вінтоўка, каб страляць у немцаў, а каторым, каб перад сваімі выпендрывацца. Але ж перад сваімі зброяй фарсіць куды больш бяспечна, ды і прымяніць яе можна беспакарана. Вось і знаходзяцца, што ідуць у паліцыю. Думаеце, усе разумеюць, што гэта значыць? Далёка не ўсе. Не задумваюцца многія, што будзе далей. Як далей жыць? Ім бы толькі атрымаць вінтоўку. Вунь у раёне ўжо і паліцыю набіраюць. І з сяльца двое туды падаліся. Што з іх будзе, няцяжка сабе ўявіць. І гэта праўда, думаю сабе. Але ўсё ж такі гэты Мароз добраахвотна працуе пад нямецкай уладай. Як тут быць? І раптам, памятаю добра, падумалася неяк само сабой. Ну і хай. Хай працуе. Няважна дзе, важна як. Хоць і пад нямецкім кантролем, але, напэўна, ўжо ж не на немцаў, на нас працуе. Можа, не так на наша цяперашняе, дык на наша будучае. Бо будзеш і ў нас будучае. Павінна быць. Іначай навошта тады і жыць? Адразу галавой у прорву і канец. Але, аказваецца, Мароз гэты працаваў не толькі дзеля будучага. Гадзіна, мусіць, ужо мінула, я пабаяўся за пракурора, выйшаў паклікаць яго. Той спярша ўпіраўся, не хацеў ісці, але Сцюжа даняла, пабрыў следам. Павітаўся з Марозам стрымана, не адразу ўключыўся ў размову, але спакваля асмялеў. Яшчэ пагаварылі, затым распрануліся, сталі сушыцца. Марозава бабка нешта паставіла на стол, і нават бутэлечка мутнай, праўда, знайшлася. Так парадкам мы пасядзелі тады, пагаварылі па шчырасці аб усім. І трэба сказаць, мабыць, тады ўпершыню я адкрыў, што Мароз гэты не нам раўня, разумнейшы за нас абодвух. Вось так здараецца, што калі часам усе робяць разам, па адных правілах, дык здаецца тады, што і на розум усе аднолькавыя. Але калі жыццё развядзе па сваіх розных сцежках, ва ўсе бакі і раптам неспадзявана нехта вырываецца, вылучаецца ад іншых, тады мы здзіўляемся. Глядзі, а быў як усе. Здаецца, і неразумнейшы за іншых, а як падскочыў. Вось тады і я так адчуў, што Мароз сваім розумам бярэ шырай за нас, глыбей. Пакуль мы шасталі па лясах, ды дбалі аб самым надзённым, пад'есці, перахавацца, узброіцца, да якога немца падстрэліць, ён думаў, паглыбляўся, асэнсоўваў гэту вайну. Ён і на гэтую акупацыю глядзеў як бы знутры і бачыў такое, што мы не заўважылі. Галоўнае, ён яе болей маральна адчуваў, з духоўнага боку, ці што. І знаеш, нават пракурор мой гэта адчуў. Калі мы ўжо добра нагаварыліся, зусім збліжэлі адзін да аднаго, я і кажу Марозу: а можа, кідай усю гэту шарманку, да айда з намі ў лес, партызаніць будзем. Памятаю, Мароз насупіўся так, зморшчыў лоб, а пракурор тады і кажа: не трэба. Які з яго кульгавага партызан? Ён тут нам болей патрэбны. І Мароз з ім пагаджаецца. Цяпер, мусіць, мне тут болей да месца. Всё ж мяне тут кругом ведаюць, памагаюць. Хіба калі ўжо нельга будзе? Ну і я пагадзіўся. Сапраўды, нашто ўсім у лес? Да яшчэ з такою нагой. Мусіць, і нам выгадней мець свайго чалавека ў сяльцы. О, так мы тады пагасцявалі ў яго і са спакойнай душой развіталіся. І скажу табе, гэты Мароз стаў для нас самым дарагім памагатым з усіх нашых памагатых у вёсках. Галоўнае, як пасля аказалася, прыёмнік дастаў. Не сам, вядома, мужыкі перадалі. Так яго паважалі ў вёсках, так лічыліся з ім, што як і раней не да папа ці ксяндза ішлі, з чым благім ці харошым, а да яго. І калі во недзе аказаўся гэты прыёмнічак, дык найперш перадалі настаўніку свайму Алесю Івановичу. І той паціхеньку пачаў яго пакручваць у асеце. Увечары, бывала, раскіне антэну на грушыні і слухае, а затым запіша, што чуў. Галоўнае, зводкі Саўінфармбюро, на іх быў самы вялікі попыт. У нас у атрадзе нічога не мелі, а ён, займеў.
Селязнёў, праўда, як дазнаўся, дык хацеў адабраць для сябе, але перадумаў. У нас бы тыя навіны чалавек 35 слухала, а так уся акруга карысталася імі. І зрабілі так. Шторазы 2 ў тыдзень Мароз перадаваў зводкі ў атрад. Была там каля леснічоўкі такая дуплянка на хвоі. Туды ягоныя хлопцы клалі, а нашыя забіралі ўначы. Памятаю, сядзелі мы тою зімою па сваіх ямах. Усё скрозь пазамяло снегам, халадэча, глухата, са жратвой тугавата, і толькі радасці, што гэтая Марозава пошта. Асабліва, калі немцаў з-пад Масквы пагналі, кожны дзень тады бегалі да Яліны. Стой, здаецца, хтось едзе. З начной цемрадзі ззаду праз лёгкія павевы свежага ветру данёсся знаёмы пошчак конскіх капытоў. Бразнулі цуглі. Колаў, аднак, не было чутно на гладкім падмеценым аўтамабільным біхрам асфальце. Цёмная восеньская ноч ужо зусім ахінула зямлю толькі наперадзе, куды імкнула шаша. Разрознена ззялі электрычныя агні недалёкай прыдарожнай вёскі Будзілавічы. З-за пагорка ад яе жвава стрыглі ў небе стромкія ножніцы святла з фараў. Мы прыпыніліся, крыху счакалі, і сапраўды з ночы, пастукаючы падковамі, вытупаў ціхі рахманы конік з адзінокім седаком у возе, які лена патузваў лейцамі. Згледзеўшы нас двух на ўзбочыне, возчык насцярожыўся, углядаючыся і чакаючы якога пытання. «О, хто нас падвязе!» – без прывітання лёгка сказаў Ткачук. «Мусіць жа пусты, га?» «Пусты. Мяхі адвозіў», – глухавата пачулася з воза. «А вам далёка?» «Ды ў горад, але хоць бы да Будзілавіч давёз». «Ну, гэта можна. Якраз у Будзілавічы еду. А там на аўтобус сядзеце. У 9 аўтобус, гродзенскі. Цяпер каторая?» «Без 10:08», – сказаў я, так-сяк разгледзеўшы стрэлкі свайго гадзінніка. Фурманка спынілася. Ткачук, крэкнуўшы ўзлез на яе, я прыткнуўся ззаду. Сядзець тут было не надта, каб зручна. Нешта муляла на голых са смеццем дошках, але я ўжо не хацеў адставаць ад майго спадарожніка, які з салодкаю зморай уздыхнуў і звесіў цераз край ногі. «А ўсё ж, знаеш, замарыўся. Што значыць гады? Эх, гады. А здалёк і дзяцё?» – спытаў возчык. Мяркуючы па яго глухаватым голасе, быў ён таксама немаладога ўжо веку, паводзіў сябе зважліва і як бы чагось чакаў. «З сяльца». «А, дык з пахавання, мусіць». «З пахавання», – коротка пацвердзіў Ткачук. Возчык патузваў лейцамі, конь рушыў баржджэй, дарога кіравала ўніз. Насустрач па той бок змрочнай, без аніводнага аганька шырокай нізіны, всё джгала здалёк стромкае святло аўтамабільных фараў. «Да, малады быў яшчэ чалавек, настаўнік гэты. Ведаю добра. За летась у горадзе ў бальніцы разам ляжалі». «З Міклашевічам?» «Ну, у аднай палаце. Яшчэ ён усё нейкую тоўстую кніжку чытаў. Калі дык і ўслых. От забыўся таго пісацеля. Помню, пісалася там, што калі няма Бога, дык няма і чорта, а значыцца няма ні раю, ні пекла. Значыцца, ўсё можна. І забіць, і памілаваць. Во як! Хаця ён казаў, што гэта гледзячы як разумець, гледзячы на каго». «Дастаеўскі», – кінуў Ткачук і сказаў возчыку. «Ну, а ты, напрыклад, як разумееш?» «Да я што? Я цёмны чалавек, 3 класы абразавання. Але так мяркую, што трэба, каб нешта было ў чалавеку. Шрубка якая. А то без шрубкі дрэнь справа. Вунь у горадзе 3 наскочылі на хлопца з дзеўкай. Чуць шкоды не зрабілі. Вітька наш, хлопец з Будзілавіч, умяшаўся. Дык сам цяпер у бальніцы 3-й тыдзень ляжыць. Пабілі? Не сказаць, каб набілі. Усяго 1 раз ударылі кісцянём па скроне, але і ад яго нехта дастаў. Злавілі. Знатны бандзюга аказаўся». «Гэта харашо», – ажывіўся Ткачук. «Глядзі, не спужаўся. 1 супраць 3. Калі гэта было ў вашых Будзілавічах?» «Ну, у Будзілавічах, можа, і не было». «Не было. Знаю я вашыя Будзілавічы. Бедная вёска, выселкі. Цяпер што?
Цяпер іншая справа. Пад шыфер ды гонт убраліся, а ці даўно яшчэ на стрэхах мох зелянеў. Гэткая вёска пры бруку. І што здзівіла мяне? Ніводнага дрэўца. Як у Сахары якой. Сапраўды, зямля, адзін пясок. Помню, неяк зайшоў, расказалі гісторыю. Аднаго будзелаўчаніна галадуха па вясне прышчаміла, дайшоў на крапіве, ну і надумаў па дарозе разжыцца. Ноччу падпільнаваў аднаго прахожага, да і стукнуў абушком. Вунь цяпер яшчэ на ваколіцы ля каменя крыж стаіць. Аказаўся жабрак з пустой торбай. А гэты катаргу атрымаў, так з Сібіры і не вярнуўся. А цяпер глядзі ты, кавалер, які знайшоўся ў Будзілавічах, рыцар. Ну, а куды ў школу хадзіў? Не ў сяльцо? Да 5 класа ў сяльцо. Ну, во бачыш, шчыра ўзрадаваўся Ткачук. У Міклашевіча, значыць, вучыўся. Я так і ведаў. Міклашевіч умеў вучыць. Яшчэ тая закваска. Адразу відно. Што праўда, то праўда, падумаў я. Пэўна, відаць, пашэнціла гэтаму сяльцу на настаўнікаў. Дай Бог на болей такіх. А ён гэты Віктар ваш хто? Робіць дзе? Яўна зацікаўлены павярнуўся да возчыка Ткачук. Та малады яшчэ. На настаўніка вучыцца. Малайчына. Вось бы і яго ў тое сяльцо. На змену. 3е пакаленне, брат, ідзе. Хаця гэты з вышэйшай у пачатковую не пойдзе. Калі талковы ў горадзе засядзе, аспірантура, кандыдатура і так далей. Апошнія словы Ткачука прагучалі са шкадаваннем, і мне раптам таксама дужа захацелася, каб гэты незнаёмы Віктар сапраўды трапіў у сяльцо. Увогуле гэта было б здорава. Хоць зрэшты, хіба так важна, куды накіруюць будучага настаўніка. Знаеш, я дык нязгодны, натрапіўшы на нешта сваё, пачаў разважаць Ткачук. Навука навукай, але і чорную работу рабіць трэба. Калі разабрацца, дык яна можа яшчэ важней за навуку. А то як толькі дзе хто аб'явіцца лепшы, дык адразу яго ў навуку. Зноў жа і прабіўныя. Ты іх ад яе за вушы не адцягнеш. А кандыдата атрымаў і не чухаецца. Всё жыццё казну доюць. А запытай, каму яна патрэбна тая іх педнавука? У той жа час паглядзі ў школах. Рэдка дзе прашмыгне мужчына, скрозь жанчыны. Я нічога не маю проці жанчын. Ёсць і сярод іх слаўныя настаўніцы. Але ж настаўніца для дзяўчат, для малых яшчэ куды не гадзіцца, а для падлеткаў. Ды і для старэйшых мужык патрэбны. Бо што жанчына? У яе самой дзеці, гаспадарка, муж, сталаванне, уборы, прыборы. Вучням яна, дай Бог, калі выдзеліць які мінімум. А ім, брат ты мой, калі хочаш харошым быць, аддай усяго сябе. Тады ты для іх станеш ідэалам, прыкладам, з якога робяць жыццё. Во як той Сухамлінскі з Паўлыша, або як Макаранка быў. А прападавацеляў розных прадметаў яны ў грош не цэняць. Цяпер між іх саміх такія знаўцы водзяцца, што не горш за настаўніка разбяруцца і ў матэматыцы, і ў літаратуры. Машыны хутка ляцелі насустрач і яшчэ здалёку асляпілі нас зіходкім патокам промняў. Возчык рупна збочыў з фурманкай, конік запаволіў хаду, і яны з ровам прамчаліся міма, сцебануўшы па возе шчэбенем з-пад колаў. Стала зусім цёмна, і з паўхвіліны мы слепа ехалі ў гэтую цемраць, не бачачы дарогі і даверыўшыся каню. Ззаду па шашы хутка аддаляўся, меншаў магутны нутраны гул дызеляў. Дарэчы, вы не даказалі, дык як яно тады з марозам абышлося, напомніў я Ткачуку. Каб жа абышлося. Тут доўгая яшчэ гісторыя. Ты, дзед, мароза не ведаў? Ну, настаўніка з сяльца, звярнуўся ён да нашага возчыка. Таго, што тады ў вайну, а як жа, яшчэ майго племяша разам загубілі. Гэта каго? А Бародзіча, гэта ж пляменнік мой, сястры роднай сын. Як жа, ведаю. Дык во я, таварышу, усю гэту гісторыю расказваю. Ты то ведаеш, значыць, а то можаш даслухаць, мабыць, не ўсё чуў. У лесе ж, мусіць, не быў, у партызанку. А як жа, быў, крыўдліва азваўся чалавек. У таварыша Куруты. Вазіў раненых, санітарам рабіў. У Куруты? Камбрыга Куруты? Ну,
ад вясновага Міколы ў 43-м і да канца, як нашыя прыйшлі. Лічы больш года. Ну, куру-то не нашай зоны. Мала што. Нашай, не нашай, а быў. Медаль маю і дакумент. Ужо зусім закрыўдаваў стары. Ткачук паспяшаўся змякчыць гаворку. Ды я нічога, я так. Маеш, насі на здароўе. Тут мы пра іншае. Мы пра Мароза. На першым часе ўсё ў яго ішло добра. Немцы і паліцаі пакуль не чапляліся, мабыць, сачылі здаля. А адно, што тачыла яго сумленне і што ён перажываў доўга, дык гэта ўдовіны дочкі, тыя вот дзве дзяўчынкі, якіх ён некалі адводзіў дадому. Улетку 41-га, якраз перад вайной, паслаў іх у піянерскі лагер пад Навагрудак. Арганізоўвалі тады першы раз такія міжраённыя піянерскія лагеры. Маці не хацела пускаць, баялася. Вядома, вясковая баба. Далей раёна нідзе не была, а ён гаварыў, думаў дзяўчатам хорошае зрабіць. Толькі паехалі, а тут вайна. І прапалі малыя. Мінула ўжо колькі месяцаў, а ад іх ні слыху, ні дыху. Вядома, маці ўбіваецца, ды і Марозу прастое не соладка. Як-ніяк, яго ўсё ж віна. Точыць сумленне, а што зробіш? Так і па сёння прапалі дзяўчаты. Цяпер трэба табе сказаць пра тых двух паліцаяў з сяльца. Аднаго ты ўжо ведаеш, гэта былы пракурораў знаёмы Лаўчэня Владзімир. Аказваецца, быў ён не такі, за которага мы яго спярша прынялі. Праўда, у паліцыю пайшоў, сам ці прымусілі, цяпер ужо не дазнаешся. Ды ў 43-м зімой немцы расстралялі яго ў Навагрудку. Дзядзька ўвогуле аказаўся харошы, многа нам добрага зрабіў і ў гэтай гісторыі з хлопцамі сыграў даволі прыстойную ролю. Лаўчэня быў маладзец, хоць і паліцай. А вось другі аказаўся апошнім гадам. Не памятаю ўжо ягонага прозвішча, але па вёсках яго звалі Каін. І сапраўды быў Каін. Многа бяды нарабіў людзям. І адкуль што ўзялося, чорт ведае. Да вайны жыў з бацькам на хутары, малады яшчэ быў, нежанаты, хлопец як хлопец. Быццам ніхто пра яго да ваеннага паганага слова сказаць не мог. А прыйшлі немцы, перарадзіўся чалавек. Во што значыць умовы. Мусіць, у адных умовах расцвітае адна частка характару, а ў другіх другая. Таму на кожным часе свае героі. Дык вось, і ў гэтага Каіна да вайны драмала сабе паціху нешта нягоднае. І каб не гэтая калатнеча, можа б і не выперла з яго ніколі. А тут вона лезла. Шчыра паслужыў немцам, нічога не скажаш. Ягонымі рукамі тут шмат чаго нароблена. Увосень параненых камандзіраў расстраляў. З лета хаваліся ў лесе 4 параненых. Хто-ніхто з мясцовых ведаў пра іх ды маўчаў. А гэты высачыў, знайшоў у ельніку зямляначку і з дружкамі перабіў усіх ноччу. Сядзібу сувязнога аднаго Крыштафовіча спаліў. Сам Крыштафовіч паспеў ратавацца, а бацькі старыя, жонка з дзецьмі усе ў агні пагарэлі. Яўрэя ў мястэчку катаваў, аблавы рабіў, ды ці мала што. Улетку 44-га знік недзе. Можа, дзе палучыў кулю, а можа, і цяпер на захадзе раскашуе. Такія ў веры не тонуць. Дык вось гэты Каін нешта ўсё ж западозрыў каля Марозавай школкі. Які б ні быў Мароз асцярожны, а ведама, што-нішто вылезла, як шыла з мяшка. Мусіць, дайшло і да паліцэйскіх вушэй. Аднойчы пад вясну снег ужо стаў раставаць, з'яўляецца ён да Мароза. У таго якраз ішлі заняткі. Чалавек 20 дзетвары ў адным пакоіку за 2 доўгімі сталамі. Урываецца гэты Каін, з ім яшчэ 2 і немец афіцэр з камендатуры. Зрабілі вобыск, ператрэслі вучнёўскія торбачкі з кніжкамі, праверылі падручнікі. Ну, але, ведама, нічога такога не знайшлі. Што можна знайсці ў вучняў у школе? Праўда, нікога не зачапілі, не забралі. Толькі настаўніку допыт наладзілі. Гадзіны 2 ганялі па розных пытаннях. Але абышлося. І тады Марозавы хлопцы маладзейшыя, што вучыліся ў яго, і той пераростак Бародзіч, нешта ўдумалі.
Увогуле яны былі шчырыя з настаўнікам, але тут затаіліся нават і ад яго. Аднойчы, праўда, гэты Бародзіч быццам між іншым намякнуў, што не лішне б прыстукнуць Каіна. Ёсць, маўляў, такая магчымасць. Ды Мароз забараніў катэгарычна. Сказаў, што калі трэба будзе, прыстукнуць і без іх. Самавольнічаць у вайну нягожа. Бародзіч не стаў пярэчыць, нібыта пагадзіўся. Але такі ўжо гэта быў хлопец, што калі браў што ў галаву, дык не хутка расставаўся са сваёй думкай. А думкі ў яго заўсёды былі адна за другую смялейшыя. Далей мне ўжо расказваў сам Міклашэвіч, дык можна лічыць, што ўсё тут чыстая праўда. Сталася так, што пад вясну 42-го вакол Мароза ў сяльцы склалася невялічкая, але адданая яму групка хлопцаў, якая ва ўсіх справах была з настаўнікам заадно. Хлопцы гэтыя цяпер вядомыя. На помніку ўсе іх імёны ў поўным складзе, апроч Міклашэвіча, канешне. Паўлу Міклашэвічу ішоў тады 15-ы год. Коля Бародзіч быў самы старэйшы. Мусіць, год пад 18 бралася хлопцу. Яшчэ былі браты-кажаны Цімка і Астап, аднафамільцы Смурны Мікола і Смурны Андрэй. Усяго такім чынам 6. Самаму малодшаму з іх, Смурнаму Міколу, было якіх гадоў 13. Заўжды ва ўсіх справах яны трымаліся разам. І вось гэтыя хлопцы, як убачылі, што на іх школу і на іхняга Алеся Івановича насеў гэты Каін з немцамі, рашылі таксама не застацца ў даўгу. Сказалася Марозава выхаванне. Але ж гэта хлопцы, амаль хлопчукі, без зброі, амаль з голымі рукамі. Дурасці ды адвагі ў іх было аж занадта, а спрыту ды розуму недахват. Ну і скончылася гэта ведама чым. Міклашэвіч расказваў, што пасля таго, як Мароз забараніў чапаць гэтага Каіна, яны пасядзелі крыху, ды ўзяліся за сваю задуму цішком, патаемна нават і ад настаўніка. Доўга меркавалі, прыглядаліся і ўрэшце надумалі такі план. Я, здаецца, казаў ужо, што гэты Каін жыў з бацькам на хутары цераз поле ад сяльца. Увогуле ўвесь час ён ацяраўся ў мястэчку, але калі-нікалі прыязджаў дадому пап'янстваваць ды пазабаўляцца з дзеўкамі. Прыязджаў рэдка адзін, а болей з такімі ж, як сам, здрайцамі, а то і з нямецкім начальствам. Тады ў туташнім краі было яшчэ ціха. Гэта пасля ўжо з лета 42-го загрымела, і яны не дужа паказвалі носа ў вёскі. А ў першую зіму паводзілі сябе нахабна, адчайна, нічога не баяліся. Часам гэты Каін і ў ноч заставаўся на хутары, пераначуе, а назаўтра ранічкай коціць сабе ў раён. Вярхом, на санях, а то і на нямецкай машыне, калі з начальствам. І вось хлопцы аднаго разу падпільнавалі момант. Усё сталася нечакана, неспадзявана, як след неарганізавана. Вядома, хлапчукі, малыя, нявопытныя. Ды і адкуль той вопыт? Адна прага помсты і болей нічога. Памятаю, была вясна. З палёў сышоў снег, у лесе, праўда, на равах ды ямах яшчэ ляжаў бруднымі пластамі. У балацявінах на пожнях было сыра і хлюпка. Ручаі беглі поўныя, мутныя, але дарогі падсыхалі. Пад ранак часам здараўся невялікі маразок. Атрад наш пабольшаў. Набралася 500 чалавек, вайскоўцы і мясцовыя папалам. Мяне паставілі камісарам. То быў радавы, а то адразу начальства. Клопату нахлынула, не дай Бог. Але быў малады, энергіі хапала, стараўся, спаў па 4 гадзіны ў суткі. У той час мы ўжо зналі, прадбачылі, увесну загрыміць. А зброі ў нас было малавата, на ўсіх не хапала. Дзе маглі, усюды здабывалі, шукалі зброю. Пасылалі за ёй, памятаю, аж за 100 кіламетраў на дзяржаўную граніцу. Аднаго разу нехта сказаў, быццам на пераездзе праз Шчару, нашы мінулым летам, адступаючы, увалілі 2 грузавікі з боепрыпасамі. І вось Селязнёў загарэўся, рашыў выцягнуць. Сарганізаваў каманду з 15 чалавек, нарыхтаваў пару фурманак, узяўся кіраваць сам, ведама, надакучыла сядзець у лагеры. А мяне пакінуў тут за галоўнага.
Першы раз начальнікам над усімі. Ноч напролёт не спаў, 2 разы правяраў пасты, на просіцы і дальні ля кладкі. Уранку толькі задрамаў у зямлянцы. Будзяць. Ледзьве падняўся свайго хваёвага ложка, гляджу, стаіць Віцюня, наш партызан, даўгалыгі такі саратавец, нешта талкуе. А я са сну ніяк не магу ўцяміць. Урэшце зразумеў. Вартавыя затрымалі чужога. Хто такі, пытаюся? Кажа, а чорт яго ведае, але вас пытаецца. Кульгавы нейкі. Пачуўшы такое, я, прызнацца, спалохаўся. Адразу адчуў мароз. Значыць, штось сталася. Праўда, спярша чамусьці падумаў пра селязнёўскую групу. Здалося, з ёй нешта, таму і прыбег мароз. Але чаму сам мароз? Чаму не прыслаў каго з хлопцаў? Хоць каб на цвярозы розум, дык якія мароз меў адносіны да групы камандзіра? Яна нават і не ў той бок выправілася. Устаў, надзеў боты, кажу, вядзіце сюды. І точна, уводзяць мароза. У кажушку, цёплай шапцы, але на нагах туфлі, ледзь на босую нагу і мокрыя да каленяў штаніны. Што здарылася, не цямлю, а што здарылася кепскае, ужо ведаю пэўна. Увесь выгляд мароза пра гэта сведчыць. Ды і яго гэтае нечаканае з'яўленне тут, дзе ён ніколі яшчэ не быў. Жарты, кіламетраў 12 адмахаць па такой дарозе, вярней, без усякай дарогі. Мароз пастаяў крыху, затым апускаецца на нары і глядзіць на Віцюню, маўляў, ці не лішні. Я даю знак, хлопец зачыняе з другога боку дзверы, і мароз кажа такім голасам, быццам пахаваў родную маму. Хлопцаў пабралі. Я не зразумеў спярша, якіх хлопцаў? Маіх, кажа. 6 чалавек сёння ноччу схапілі, сам ледзь вырваўся. Адзін паліцай папярэдзіў. Прызнацца, тады я чакаў горшага. Я думаў, што сталася штось куды болей страшнае. А то хлопцаў. Што яны маглі зрабіць, тыя яго хлопцы? Можа, сказалі, што ці пасварыліся з кім. Ну, дадуць па 10 бізуноў і адпусцяць. Такое ўжо было. Тады я яшчэ не прадбачыў усяго, што станецца праз гэты арышт марозавых хлопцаў. А мароз крыху супакоіўся, аддыхаўся, нават закурыў самасейкі, раней не курыў быццам, і мала-памалу пачаў расказваць. Высвятляецца такая карціна. Бародзіч усё ж дамогся свайго. Хлопцы падпільнавалі Каіна. Якраз пару дзён таму паліцай гэты на нямецкай машыне з немцам фельдфебелем, салдатам ды 2 паліцаямі прыкаціў да бацькі на хутар. Як было ўжо не адзін раз, на хутары заначавалі. Перад тым заехалі ў сяльцо, узялі парсюкоў Хведара Бароўскага і глухога дзянішчыка, нахапалі па хатах з 10 курэй, назаўтра меліся весці ў мястэчка. Ну, хлопцы ўсё выглядзелі, разведалі, і як сцямнелася гародамі на дарогу. А на дарозе гэтай, калі памятаеш, недалёка ад таго месца, дзе яна выходзіць на шашу, у раўку невялікі такі масток. Масток-то невялікі, але высокі. Да вады 2 метры мусіць, хоць вады той па калена, не болей. Да мастка крутаваты спуск, а потым пад'ём. Таму машына, там ці падвода, калі едуць, дык бяруць разгон, іначай на пад'ём не вылезеш. О, гэтыя падшыванцы, яны ўсё ўлічылі. Тут яны былі майстры. Тут у іх усё было зроблена тонка. Дык вось, як сцямнела, усе 6 з тапарамі і піламі да гэтага мастка. Відаць, папацелі, але ўсё ж падпілавалі лагі. Не зусім, а так на палову, каб для відавоку трымалася, і чалавек там ці конь маглі прайсці, а машына не. Машына, вядома, пераехаць гэты масток ужо не магла. Зрабілі ўсё ўдала, ніхто ім не перашкодзіў, не застукаў, радасныя выбеглі з раўка. Але не ўсе. Як жа ўсім спаць у такі час, калі будзе ляцець да гары нагамі нямецкая машына? І 2 засталіся дзеля такога моманту. Бародзіч і смурны Яўген. Знайшлі сабе месціка зводдаль у кустах і заселі пільнаваць, а астатніх адправілі дамоў. Увогуле ўсё адбывалася так, як і было прадугледжана, апроч драбязы нейкай. Але, мусіць, гэтая драбяза
Іх і загубіла. Па-першае, Каін прыпазніўся, мусіць, заспаў пасля п'янкі. Развіднелася, у вёсцы паўставалі людзі, пачалася звычайная гаспадарчая цяганіна сюды-туды. Міклашевіч пасля казаў, што яны дома за ўсю ноч не заплюснулі вока і што далей усё больш трывожыліся, чаму не прыбягаюць дазорныя. А дазорныя упарта чакалі машыну, а машыны ўсё не было. Замест яе на дарозе ранечкай з'явілася фурманка. Дзядзька Яўмен, нічога сабе не падазраючы, коціць у равок па дровы. Давялося Бародзічу вылезці са свае сховы і страчаць дзядзьку. Кажа, не едьце, пад мастом міна. Яўмен спалохаўся, не стаў дужа цікавіцца той мінай і павярнуў у аб'езд. Нарэшце, гадзін, мабыць, у 10 на дарозе паказалася машына. На жаль, дарога была кепская, у выбоінах хуткасці не было ніякай, дык яна і паўзла паціху, валюхаючы з боку на бок. Не было і разгону ў раўку. Паціху спаўзла над ухіл. На мастку шафёр яшчэ прымарозіў, стаў пераключаць хуткасць, і тады папярэчына адна надламалася. Машына пахілілася і бокам павалілася пад мост. Як пасля аказалася, седакі і свінні з курамі проста сунуліся ў бок, у ваду, але тут жа паўскоквалі. Не пашэнціла толькі аднаму немцу, што сядзеў ля кабіны, якраз трапіў пад борт, і яго задушыла да смерці. Выцягнулі з-пад машыны ўжо мёртвага. А хлопцы, як згледзелі, чаго дамагліся, ашалелыя ад шчасця і хвалявання шыбанулі па кустоўе да вёскі. На радасці, мабыць, здалося, што ўсім фрыцам і паліцаем капут, машыне таксама. І няўцям было нікому з двух, што Каін ды іншыя тут жа паўскоквалі, пачалі паднімаць машыну, і нехта тады ўгледзеў, як у кустах мільганула постаць. Постаць малога хлапчука. Болей нічога не ўдалося ўбачыць. Але і гэтага было даволі. У вёсцы кожная чутка лятае маланкай. Праз якую гадзіну ўжо ўсе ведалі, што здарылася на дарозе ў раўку. Каін прыбег за падводай весці труп немца ў мястэчка. Мароз, як пачуў пра гэта, адразу кінуўся ў школу, паслаў па Бародзіча, але таго не аказалася дома. Затое Міклашевіч Паўлік, бачачы, як затрывожыўся іх настаўнік, не вытрымаў і расказаў яму пра ўсё. Мароз не мог знайсці сабе месца, але заняткі ў школе не адмяніў. Пачаў толькі з малым спазненнем. Хлопцы, што вучыліся таксама, усе папрыходзілі. Не было аднаго Бародзіча, хаця Бародзіч у той час ужо ў школу не хадзіў. Мароз усё паглядваў у акно, казаў, усе ўрокі правёў ля акна, каб убачыць, калі хто чужы паявіцца на вуліцы. Але ў той дзень ніхто не паявіўся. Як скончыліся заняткі, Мароз другі раз паслаў смурнага за Бародзічам, а сам стаў чакаць. Як ён сам мне прызнаўся, становішча яго было да дзікасці недарэчнае. Ведама, хлопцы больш-менш паклапаціліся пра тое, што датычыла самой дыверсіі. Але як быць далей, калі дыверсія ўдасца, яны проста аб тым не думалі. І настаўнік таксама не ведаў, што рабіць. Вядома, ён разумеў, што немцы гэтую справу так не пакінуць. Пачнецца вэрхал. Магчыма, западозраць і хлопцаў, і яго таксама. Але ж у вёсцы 3 дзясяткі мужикоў, думаў, не так проста між іх знайсці менавіта таго, каго трэба. Калі б ён загадзя ведаў, што рыхтавалі гэтыя падшыванцы, дык, мабыць, нешта б прыдумаў, а цяпер усё абрынулася на яго так знянацку, што ён не ведаў, як ратавацца. Ды і якая пагражае ім небяспека, таксама было невядома. І каму яна пагражае найперш? Мусіць, трэба было б у першую чаргу пабачыць Бародзіча, усё ж той старэйшы, разумнейшы. Зноў жа, з суседняй вёскі, можа, быў сэнс да часу перахаваць у яго хлопцаў, а можа, наадварот, найперш яго трэба было недзе схаваць. Пакуль ён сядзеў тую ноч у свае бабулі і чакаў смурнага з Бародзічам, перадумаў ведама рознае. І вось недзе пад поўнач чуе стук-стук у дзверы. Ды стук не дзіцячай рукі, гэта ён зразумеў пэўна, адчыніў і аслупянеў. На парозе стаяў паліцай, той іх лаўчэня, пра якога я ўжо казаў, але чамусьці адзін.
Не паспеў Мароз што прыдумаць, як той яму і выпаліў: «Уцякай, настаўнік, хлопцаў пабралі, за табой ідуць». І назад, не павітаўшыся, не развітаўшыся. Мароз расказваў, спярша яму падумалася правакацыя, але не. Выгляд, тон і ўсё такое гэтага лаўчэні не пакідалі сумнення, кажа праўду. Тады Мароз за шапку, кажушок, за сваю палку і гародамі ў лясок на выгане. Ноч там пераседзеў пад хваінай, а пад ранак не вытрымаў. Пастукаў да аднаго дзядзькі, якому верыў, дазнацца, каб што ўсё ж такі здарылася. А дзядзька, як убачыў настаўніка, аж задрыжэў, кажа: «Уцякай, Алесь Іванович, ператрэслі ўсю вёску, цябе шукаюць». А хлопцы? Хлопцаў пабралі, запёрлі ў стараставым свірне, адзін ты астаўся. Цяпер ужо, пэўна, вядома, як усё атрымалася. Аказваецца, Бародзіч даўно быў на падазрэнні ў гэтага Каіна. Да таго ж нехта з паліцаяў убачыў тады яго ў раўку. Не пазнаў, але ўбачыў, што пабег падлетак, юнак, не мужчына. Ну, мусіць, пагаварылі там у раёне, успомнілі Бародзіча і вырашылі ўзяць. Ноччу прыкацілі пад яго хату. А той дурань якраз абувае чуні. Цэлы дзень бадзяўся па лесе, а пад ноч прытаміўся, згаладнеў. Ну і вярнуўся ў бацькаву хату. Спярша ў кагось запытаў на вуліцы, сказалі ўсё, маўляў, ціха, спакойна. Рашучы быў хлопец, смелы. А засцярожлівасці не хапала. Мусіць, падумаў, усё шыта-крыта, ніхто нічога не ведае, яго не шукаюць. А ўвечары якраз прыбягае смурны. Так і так, Алесь Іванович кліча. Толькі хлопцы пачалі збірацца ў сяльцо да Мароза, як тут машына. Так і схапілі абодвух. Нават з хаты не паспелі выскачыць. А схапіўшы двух, няцяжка было пабраць і астатніх. Часам так думаецца толькі, як гэта следчы знайшоў злачынцу, калі ніхто нічога не бачыў, нічога не ведаў. Можа, гэта і сапраўды нялёгка, асабліва калі трымацца нейкіх там правілаў юрыспрудэнцыі. Толькі немцы ў такіх выпадках чхалі на юрыспрудэнцыю. Каін ды іншыя разважалі іначай. Калі дзе што здаралася, яны прыкідвалі паводле верагоднасці, хто можа, выходзіла той або той. Тады і хапалі ўсіх разам з іх сваякамі ды дружбакамі. Маўляў, адна шайка. І знаеш, рэдка памыляліся халеры. Так і было. А калі памыляліся, ўсё роўна не перайначвалі. Назад нікога не выпускалі, каралі ўсіх, і вінаватых, і невіноўных. Дагэтуль невядома дакладна, як таму лаўчэню ўдалося папярэдзіць Мароза. Мусіць, спярша яны там не планавалі хапаць настаўніка, а зрабілі гэта імправізавана па ходзе справы. Мусіць, Каін гэта дапетрыў, што калі хлопцы, дык і настаўнік таксама. І вось гэты лаўчэня, якога мы лічылі падлюгам, выбраў момант, літаральна якіх 10 хвілін, і забег, папярэдзіў, уратаваў Мароза. Вось як яно атрымалася. А ў лагер на другі дзень прыехаў селязнёў. Прывезлі пару скрынак намоклых гранат, ведама, з вады. Удача невялікая, хлопцы натаміліся, камандзір злы. Я расказаў пра Мароза, так і так, што будзем рабіць. Трэба, мусіць, браць настаўніка ў атрад, не прападаць жа чалавеку. Кажу так, а селязнёў маўчыць. Ведама, баец з гэтага настаўніка не надта зайздросны, але нічога не зробіш. Падумаў маёр і загадаў выдаць вінтоўку з чорным прыкладам без мушкі, ніхто яе не хацеў браць бракованую, і залічыць Мароза ва ўзвод Пракапенкі байцом. Сказалі аб тым Марозу, той выслухаў без усякага энтузіязму, але вінтоўку ўзяў. А сам нібы ў ваду апушчаны. І вінтоўка ніяк не падзейнічала. Бывала, калі каму ўручаеш зброю, дык столькі жвавасці, амаль дзіцячага захаплення, асабліва маладых хлопцаў. Для іх уручэнне зброі найбольшае свята. А тут нічога падобнага. Чалавек жыў сваім і не меў нават намёку на якую вайсковую хвацкасць. 2 дні прахадзіў з гэтай вінтоўкай і нават почапкі не зрабіў, усё насіў у руках, як ламачыну якую. Так мінула яшчэ 2 ці 3 дні. Памятаю, хлопцы капалі 3-ю зямлянку на краі нашага стойбішча пад ельнічкам. Народу пад весну пабольшала, у 2 стала цеснавата. Я сячу сабе над ямай, гутарым пра тое, гэта,
І тут прыбягае партызан, што быў днявальным у лагеры, кажа: «Камандзір кліча». «А што такое?» — пытаюся. Кажа: «Уляна прыйшла». А Уляна — гэта наша сувязная з леснічоўкі. Хорошая была дзеўка, смелая, баявая, на язычок, не дай бог, як брытва. Колькі хлопцы да яе не падкатваліся, нікому ніякай паблажкі. Любога адбрые, толькі трымайся. А смелая. Пасля ўлетку 42-го з Марыяй Казухінай ледзь камендатуру ў мястэчку не ўзарвалі. Ужо і зарад падклалі. Ды некі падлюга заўважыў, данёс. Зарад тут жа вынялі, а яе дагналі на конях, схапілі і расстралялі неўзабаве. А Казухіна неяк уратавалася. У блакаду паранена была, ды пераседзела ў балоце. Цяпер у Гродні працуе. Нядаўна вяселле спраўляла, сына жаніла. І я быў запрошаны, а як жа. Да, прыбегла, значыць, Уляна. Я як пачуў пра гэта, дык зразумеў адразу: справа кепская. Кепская, бо мы Уляне катэгарычна забаранілі з'яўляцца ў лагеры. Што трэба было, перадавала цераз сувязных разы 2 на тыдні, а самой было дазволена прыбегчы толькі ў самым крайнім выпадку. Дык вось, мусіць, гэта і быў той самы крайні выпадак. Інакш бы яна не прыйшла. Значыць, я да камандзіравай зямлянкі ўжо на прыступках чую: размова сур'ёзная. Болей дакладна, гучная размова. Селязнёў крые матам, а Уляна таксама не адстае. Мне сказалі: а я што, маўчаць буду? У аўторак бы перадала. Ага, да аўторка ім усім галовы паадкручваюць. А я што зраблю? Я ім галовы папрыстаўляю. Думай, ты камандзір, я камандзір, ды не бог. А ты мне во лагер дэмаскіруеш. Я цябе назад цяпер не пушчу. Не пушчай, чорт з табой, мне тут горай не будзе. Заходжу, абодва сціхаюць. Сядзяць адзін на аднаго, не пазіраюць. Пытаюся як мага ласкавей: што сталася, Улянка? А што сталася? Дрэнь сталася. Патрабуюць мароза, іначай сказалі хлопцаў павесіць. Мароз ім патрэбны. Ты чуеш, крычыць камандзір. І яна з гэтым прымчала ў лагер. Так ім мароз і пабяжыць. Знайшлі дурня. Уляна маўчыць. Яна ўжо накрычалася, мусіць, болей не хоча. Сядзіць, папраўляе пад барадой хустку. Я стаю ашаломлены. Бедны мароз. Памятаю, як цяпер менавіта гэтак падумаў. Яшчэ адзін камень на яго душу. Вярней, 6 камянёў. Ёсць ад чаго чарнець. Вядома, ніхто тады з нас і думкі не меў, каб пасылаць мароза ў вёску. Здурнелі мы ці што? Пэўна ж яны і мальцоў не пусцяць, і яго кокнуць. Ведаем мы гэтыя штучкі. Як-ніяк 9-й месяц пад немцам жывём. Нагледзеліся. А Уляна расказвае: я што, хіба жалезная? Прыбягае ноччу цётка Таццяна і цётка Груша, валасы на сябе рвуць, ведама маці. Просяць Христом Богам: Уляначка, родненькая, памажы, ты ведаеш як. Я ім талкую: нічога я не ведаю, куды я пайду? А яны: ідзі, ты знаеш, дзе Алесь Іванович, хай ратуе мальцоў. Ён жа разумны, ён жа іхні настаўнік. Я сваё вяду. Адкуль мне ведаць, дзе той Алесь Іванович? Мусіць, уцёк куды, дзе я яго шукаць буду? Не, золатка, не адмаўляйся, ты ж з партызанамі знаешся. А то ж заўтра павядуць у мястэчка. Мы ж іх болей не ўбачым. Ну, што мне было рабіць? Да, ось такая наспела сітуацыя. Невясёлая, прама скажу, сітуацыя. А Селязнёў пагарачыўся, накрычаў, ды і змоўк. Зацяўся, нахмурыўся, і я маўчу. А што зробіш? Прапалі, мусі быць, хлопцы. Гэта так. Але як жа маткам? Мусіць жа ім жыць яшчэ трэба. І марозу таксама. Мы маўчым, як пні. А Уляна ўстае: рашайце, як хочаце, я пайшла. І хай правядзе хто, а то ля кладкі нейкі ваш дурань чуць не застрэліў. Зразумела, дзяўчыну трэба праводзіць. Яна выходзіць, я за ёю. Вылажу з зямлянкі, і тут жа нос у нос з марозом. Стаіць ля ўвахода, трымае ў руцэ сваю вінтоўку без мушкі, а ў самога твар нібы смерць. Зірнуў на яго і адразу бачу, ён усё чуў. Зайдзі, кажу, к камандзіру, справа ёсць. Ён палез у зямлянку, а я павёў Уляну. Пакуль знайшоў, каго вылучыць ёй у праважатыя, пакуль даваў заданне таму, пакуль развітваўся, мінула хвілін 20, калі не болей.
Вяртаюся ў зямлянку, там камандзір як тыгр. Бегае з кутка ў куток, гімнасцёрка расшпілена, вочы гараць, крычыць на Мароза: «Ты з глузду з'ехаў, ты дурань, псіх, ідыёт!» А Мароз стаіць ля дзвярэй і паныла глядзіць у зямлю. Здаецца, ён нават і не чуе таго камандзіравага крыку. Я саджуся на нары, чакаю, пакуль яны мне вытлумачаць, у чым справа. А яны на мяне нуль увагі. Селязнёў сярыцца, грозіцца Мароза да яліны паставіць. Ну, думаю, калі ўжо да яліны дайшло, то справа сапраўды сур'ёзная. А справа сапраўды далей некуды. Камандзір выкрычаў сваё і да мяне: «Чуў? Хоча ў вёску ісці». «Чаго? А гэта ты яго запытай». Гляджу на Мароза, а ён толькі ўздыхае. Тут уже і я пачаў абурацца. Трэба быць круглым ідыётам, каб паверыць немцам, што яны выпусцяць хлопцаў. Значыць, ісці туды самае бязглуздае самагубства. Так я і сказаў Марозу. Як думаў? Той выслухаў і раптам кажа гэтак спакойна: «Гэта праўда. Всё ж трэба ісці». Тут мы ўжо абодва ўтрапелі. Што за дзівацтва? Камандзір кажа: «Калі так, я цябе пасаджу ў зямлянку, пад варту». Я таксама раю: «Ты падумай спярша, што гаворыш». А Мароз маўчыць. Сядзіць, угнуўшы галаву, і не варушыцца. Бачым, такая справа, трэба, мусіць, параіцца нам удвух з камандзірам, што з ім зрабіць. І тады Селязнёў, натаміўшыся ад спрэчкі, кажа: «Ладна, ідзі падумай. Праз гадзіну прадоўжым гаворку». Ну, Мароз устаў і, пакульгваючы, вылез сабе з зямлянкі. Мы засталіся ўдвух. Селязнёў сядзіць злы ў кутку, бачу, на мяне зуб мае. Маўляў, твая кадра. Кадра сапраўды мая, але адчуваю, я тут ні пры чым. Тут у яго свае нейкія прынцыпы, у гэтага Мароза. Хоць я і камісар, але ён за мяне не дурнейшы. Што я магу з ім зрабіць? Пасядзелі так. Селязнёў і кажа са строгасцю ў голасе, да якой я ўсё яшчэ не мог да канца прывыкнуць: «Пагавары з ім, каб ён гэтую дурнату выкінуў з галавы, а не, дык на шчару паганю, у сцюдзёнай вадзе пабоўтаецца, паразумнее». Думаю, ладно, трэба неяк пагаварыць, адвесці ад яго гэты бязглузды намер. Вядома, я разумеў, шкада хлопцаў, шкада мацярок, але, мусіць, ім ужо не паможаш. Пагінуць хлопцы. Ды хіба адны Марозавы хлопцы гінуць? Вайна, паміраюць мільёны, і не такія арлы, як гэтыя падшыванцы. Да, я чэсна збіраўся пагутарыць і адгаварыць яго, нават і думаць пра яўку ў сяльцо. Але вось не пагаварыў і прамарудзіў. Можа, прытаміўся, а можа, проста не сабраўся з духам зрабіць гэта зараз жа, пасля гаворкі ў зямлянцы. А далей здарылася адна мінтрэга. Стала не да Мароза. Сядзім, маўчым, думаем, і раптам чуем галасы непадалёк, ля першай зямлянкі. Нехта бягом пратупацеў ля акенца. Услухаўся голас Браневіча, а Браневіч толькі ўранку адправіўся на адзін хутар з сержантам Пекушавым. Было заданне наконт сувязі з мястэчкам. Пайшлі на 3 дні, і раптам ужо ўвечары яны тут. Першы, учуўшы нядобрае, выскачыў камандзір, я ўслед. А што ж бачым? Сядзіць перад зямлянкай Браневіч, а побач у доле ляжыць Пекушаў. Я зірнуў і бачу адразу: мёртвы. А Браневіч, расшкуматаны ўвесь, потны, мокры па пояс, закрываўленымі рукамі, заікаючыся, расказвае. Аказваецца, кепская справа. Ішлі, і каля аднаго там хутара наскочылі на паліцаяў. Тыя абстралялі і вось забілі сержанта. А харошы быў хлопец з пагранічнікаў. Добра яшчэ Браневіч неяк выкруціўся і прывалок цела. У самога кулей прабіта на плячы ватоўка. Памятаю, гэта была наша першая ахвяра ў лагеры. Перажывалі, не дай Бог. Проста апанылі ўсе. І каторыя кадравыя, і мясцовыя. І праўда, харошы быў хлопец, ціхі, смелы, старанны. Усё даваенныя пісьмы перачытваў ад маці. Недзе за Масквой жыла, а ён у яе адзін толькі сын. І вот трэба ж. Што зробіш? Пачалі рыхтаваць пахаванне. Паблізу ад лагера над абрывам ля ручая выкапалі хлопцы магілу. Пад хвояй, у пясочку. Труны не было, праўда, магілу выслалі лапнікам. Пакуль хлопцы ўпраўляліся, я пацеў над прамовай. Гэта ж была моя першая прамова перад войскам.
Назаўтра пастроілі ўвесь атрад 62 чалавекі. Ля магілы паклалі Пекушева. Надзелі яму нейчую новую гімнасцёрку, сінія штаны. Нават трохкутнічкі на пятліцы сабралі, па 3 на кожную, каб як і належыць у арміі. Затым выступілі. Я, камандзір, нехта з ягоных сяброў-пагранічнікаў, некаторыя ажно заплакалі. Словам, гэта было першае і, мабыць, апошняе такое парачулае пахаванне. Пасля хавалі часцей і нават не па адным. Было па 10 у адну яму закопвалі, а то і без ямы. Якой-небудзь церухой за горнішы годзе ў блакаду, напрыклад. Ды і самога камандзіра пахавалі проста. Яму па калена выкапалі, і ўсё. Не перажывалі і 10-й долі таго, што па гэтым Пекушеве. Прывыклі. А тады ўсё было свежа, нова. Вядома, нашае тады толькі яшчэ пачыналася. Дык, значыцца, пахавалі Пекушева. Нават Селязнёў неяк па-сяброўску, без свае вечнай строгасці пагаварыў, пакуль ішлі поруч да нашай зямлянкі. Хацелі ўжо спусціцца па яе прыступках, як падлятае ўзводны Пракапенка. Так і так, няма мароза, з ночы няма. Як з ночы ўзвіўся Селязнёў? Чаму не далажыў адразу? А Пракапенка толькі цепае плячыма, маўляў, думалі знойдзецца, думалі да камісара пайшоў. Ці куды на ручаі, усё ля ручая апошнім часам любіў сядзець, на адзіноце. Тут ужо, знаеш, нам стала млосна. Селязнёў накінуўся на Пракапенку, бэсціў яго, як толькі ўмеў, а ён-то ўмеў. А пасля вызверыўся на мяне, абазваў апошнімі словамі. Я маўчаў, што ж, мабыць, заслужыў. Спусціліся ў зямлянку, камандзір загадаў паклікаць начальніка штаба. Быў такі ціхі, паслухмяны лейтэнант Кузняцоў з кадравых, камандзіраў узводаў. Усе сабраліся, ужо ведаюць, у чым справа, і маўчаць, чакаюць, што скажа маёр. А маёр думаў і кажа: мяняць лагер, а то прыжмуць гэтага кульгавага ідыёта, сам не хочучы таго выдасць усіх, перастраляюць, як курапатак. Бачу, хлопцы павесілі насы. Нікому не хочацца мяняць лагер. Дужа ўжо зручнае месца, ціхае, у старане ад дарог і шчаслівае. За ўсю зіму ніводнай неспадзяванкі. А тут праз нейкага кульгавага ідыёта. Ведама, ім-то хто гэты мароз? Пэўна ж, пасля таго, што здарылася, кульгавы ідыёт, не болей. Але ж я, як ніхто, тут ведаю гэтага кульгавага. Ведаю, думаю, і так, і гэтак, і пачынаю верыць, не падвядзе мароз. Сябе пагубіць, вядома, а нас не прадасць. Не можа ён выдаць лагер. Не ведаю, як даказаць гэта, але адчуваю, не выдасць. І калі ўсе ўжо гатовы былі пагадзіцца з Селязнёвым, я і кажу: не трэба лагер мяняць. Той на мяне, як на другога ідыёта ўтаропіўся. Як гэта не трэба? Дзе гаранты? Ёсць, кажу, гарантыя. Не трэба. Стала ціха, усе маўчаць. Толькі Селязнёў сапеда на мяне з-пад шырокіх брывоў паглядвае. А я што яму магу сказаць? Хіба пачынаць расказваць з самага пачатку, хто такі гэты кульгавы настаўнік? Адчуваю, не магу я многа цяпер гаварыць. Ды і ці трэба гэта? Я толькі ўпёрся на сваім. Лагер мяняць не трэба. Не ведаю, што падумалі тады Селязнёў і іншыя. Ці паверылі мне, ці, можа, самі разважылі. Ды дужа ўжо не хацелася выпраўляцца куды з наседжанага месца, але, мусіць, наважыліся рызыкнуць, пачакаць які тыдзень. Толькі рашылі назначыць 2 дадатковых дазоры з боку ад вёскі Зарудзіна і ад шашы ў Лагу. І яшчэ пасталі гусака ў сяльцо. Там яго жыў сваяк, нічога сабе чалавек. Дык, каб паназіраць, як яно будзе далей. Вось ад гэтага гусака тады, ды ад нашых людзей з мястэчка, ды пасля ўжо ад Паўліка Міклашевіча і стала вядома, як яно ўсё адбывалася там, у сяльцы. Пачыналіся будзілавічы. Ля крайняе хаты за плотам гарэў электрычны ліхтар, які асвятляў варотцы, лавачку пры іх, парадзелы куст бэзу ў гародчыку. Ля хляўкоў у садку ярка чырванеў сярод цемры агеньчык, і вецер разносіў па наваколлі пах дыму, мусіць, палілі лісце. Наш возчык збочыў, пэўна, для заезду ў двор, конь бы, разумеючы штось, сам па сабе спыніўся. Ткачук няўцямна змоўк. «Што, прыехалі?» –
Прыехалі, ага. Я тут распрагу, а вы пройдзеце трохі. Ля пошты астаноўка будзе. Знаю, не першы раз, сказаў Ткачук, злазячы з воза. Я выскачыў на вышчарблены край асфальткі. То дзякуй, дзед, за падвоз. Няма за што, конь калгасны, так што... Фурманка павярнула ў двор, а мы, памалу уступаючы пасля нязручнага сядзення, пашкандыбалі сабе па вясковай вуліцы. Цьмяна гарэлі ліхтары на слупах, і мы ішлі, трапляючы то ў святло, то ў прыцемак. Я чакаў працягу расказу, але Ткачук моўчкі тупаў, пакульгваючы, і я не прыспешваў яго. Наперадзе тарахцеў матор. Неўзабаве мы збочылі, прапускаючы міма калёсны трактар. Яго падслепаватыя фары амаль не асвятлялі вуліцу. За трактарам наперадзе стаў відаць ярка асветлены ганак белага цаглянага будынка з шыльдай. Там была чайная. З яе зашклёных скрыпучых дзвярэй нетаропка выйшлі двое і, закурваючы, прыпыніліся каля збочанага да самай канавы зіла. Ткачук яшчэ зводдаль скіраваў у той бок свой стомлены і знерваваны за гэты дзень позірк. «А давай зойдзем, а?» «Давайте, што ж», — пакорліва згадзіўся я. Мы абышлі зіл і павярнулі на невялікі ўтаптаны падворак. Была калісь паршывая забягалаўка, а зараз во якую цаглянку выбудавалі. Я ў гэтай не быў. Трохі нібы з вінаватасцю сказаў ён, пакуль мы ішлі да бетонных прыступак. Я змоўчаў. Што там было апраўдвацца? Усе мы грэшныя ў гэтай малашаноўнай справе. Невялікае памяшканне чайнай было амаль пустое, толькі за кутнім сталом ля печкі вольна расселіся трое, і хмара дыму навокал іх сведчыла, што яны тут не першую ўжо гадзіну. Паўтузіна лёгкіх столікаў і такіх жа крэслаў пры століках была не занятая. Жанчына ў шархоткай сіняй куртцы ціха перагаворвалася цераз стойку з буфетчыцай. «Ты сядай его, я зараз», — кінуў мне Ткачук. «Не, то вы ўжо сядайце. Я маладзейшы». І ён не даў сябе ўгаворваць, сеў, не выбіраючы месца, за бліжэйшы да яго столік, не забыўшыся, аднак, папярэдзіць. 2 па 100 і годзе. Ды, можа, піва? Калі ёсць. Піва, аднак, тут не аказалася. Гарэлкі таксама. Было толькі чырвонае міцнае. І я ўзяў бутэльку. На закуску буфетчыца прапанавала катлеты, сказала, свежыя, толькі ўранку прывезеныя. Я падумаў, што Ткачуку такі пачастунак наўрад ці спадабаецца. І праўда, не паспеў я данесці ўсё гэта ў 2 руках да стала, як мой спадарожнік паморшчыўся. А белай няма, цярпець не магу гэта чарніла. Што ж, бяром, што даюць, ды ўжо ж. Мы моўчкі выпілі па шклянцы. Трохі яшчэ засталося ў бутэльцы. Закусваць Ткачук не стаў, замест таго закурыў з мае скамечанай пачкі. Беленькая, она подлая, канешне, але смак мае. Столичная, скажем. Або, знаешь, яшчэ лепей саматужная, хлебная, которая з добрых рук. Эх, некалі умелі рабіць яе. Смаката не тое, што гэта хімія. І градус, я табе скажу, мела, ого! А вы таго паважалі? Было дело. Зыркнуў ён на мяне пачырванелымі вачыма. Як маладзейшы быў. Распытваць яго наконт таго дзела я не наважыўся. Я з нецярплівасцю чакаў, калі ён зноў пачне расказваць пра здарэнне ў сяльцы. Але ён нібыта ўжо страціў да яго цікаўнасць, курыў сабе і скоса праз дым пазіраў у кут, дзе трое за сталом развязна гарлапанілі на ўсю чайную. Адзін у ватоўцы так саўгануў стол, што з таго ледзь не пасыпаўся посуд. Двое ўзяліся яго супакойваць. Набраліся. Таго лысаватага трохі ведаю. Бухгалтар са спіртзавода. У вайну быў узводным у Бутурмовіча. І неплагім узводным. А цяпер, паглядзі. Бывае. Бывае, канешне. У вайну ордэнаў з 3 адхапіў. Ну і паплыла галава ад гонару. І даганарыўся. Ужо 3 гады адседзеў, ды во не сунімаецца. А іншыя ціхенькія, спрытненькія, ордэнаў не хапалі, ды хітрасцю бралі. І абышлі, абскакалі. Так во. Ну што, даказаць табе пра хлопцаў? Чаму не пытаеш? Эх, хлопцы, хлопцы. Знаеш, чым старэй раблюся, тым усё даражэй яны мне, гэтыя хлопцы. Хлопчыкі. Чаму б гэта так, не ведаеш?
Ён грузна аблёгся на наш хісткі столік, добра зацягнуўся цыгарэтай. Твар яго стаў журботна засяроджаны, і Ткачук на момант прыціх, мусіць, настройваючыся як гарманіст на сваю невясёлую мелодыю, што сёння гэтак неспадзявана загучэла ў яго душы. Колькі ў нас герою? Скажаш, дзіўнае пытанне. Правільна, дзіўнае. Хто іх лічыў? Але паглядзі газеты. Як яны любяць пісаць аб адных і тых жа. Ведама, зручна, апрабавана. Асабліва яшчэ, калі гэты герой вайны і сёння на віднай пасадзе. А калі ён загінуў, ні біяграфіі, ні фатаграфіі, і звесткі кароткія, як зайцаў хвост, і неправераныя, і часта блытаныя, супярэчлівыя. Тут уже асцярожненька, бокам ды далей ад граху. Ці не так, ваш брат-карэспандэнт? Вось мне незразумела, напрыклад, чаму герояў, там, жывых ці забітых, павінны шукаць піянеры. Каб і ты, і другія, і піянеры таксама гэта іншая справа. А то скрозь пра гэта турбуюцца адны піянеры. Што гэта яны? Найлепш могуць разабрацца? Спецыялісты? Ці яны самыя смелыя ў сэнсе перастрахоўкі, бо пасад яшчэ не маюць? Ці, можа, настырнасці ў іх болей? Малым зручней да важных дзядзькаў дастукацца? Я во не разумею. Чаму гэтыя дзядзі важныя не паклапаціліся, каб не было гэтых самых бязвестных? Няўжо яны ўсе ўмылі рукі? Што тут, абязлічка ці што? Але на каго? Ты надумай. Загінула колькі людзей і якіх людзей. І цяпер іх памяці не могуць даць рады і сябры, і начальнікі, землякі ўрэшце. Знаеш, мне гэта трохі дзіўна і незразумела. А дзе вайскоўцы, штабы, ваенкаматы, архівы? Чаму яны ў баку? Перадаверылі піянерам, да. Дык вось, як яно стала далей, калі хочаш ведаць. Хлопцаў, як пабралі, трымалі дні 3 ў свірні ў старасты Бохана. Быў такі ў сельцы мужык, ля сухой вярбіны хата стаяла. Цяпер ужо няма. Хітры, скажу табе, мужычок. І на немцаў рабіў, і з нашымі знаўся. Ну, але такое ведаеш жа, чым звычайна канчаецца. Нешта заўважылі немцы, выклікалі ў раён, і назад ён ужо не вярнуўся. Казалі, ў лагер адправілі недзе, і загнуўся стары. Дык вось, сядзяць хлопцы ў тым свірне, а ў хаце немцы. Водзяць на следства, б'юць і чакаюць мароза. Па вёсцы распусцілі чутку, што во, маўляў, як робяць саветы. Чужымі рукамі ваююць з немцамі, дзяцей на закланне ахвяруюць. Маці, ведама, галосяць, усё лезуць на двор да старасты, просяць, прыніжаюцца, а іх паліцаі ганяюць. Яўгена Смурнага матку, як самую заўзятую, таксама забралі за тое, што на немца плюнула. Хлопцы, праўда, трымаюцца цвёрда, зацяліся і ні ў якую. Нічога не ведаем, нічога не рабілі, ну але ж хіба так доўга пратрымаешся ў гэтых катаў? Пачалі біць. І першы бародзіч не вытрымаў, кажа: «Я падпілоўваў, каб душыць вас, гадаў. Цяпер страляйце мяне, не баюся вас». І ён-то сказаў так пра сябе, можа, думаючы, што цяпер ад іншых адчэпяцца. Але ж і гэтыя паслугачы не дурні. Адразу скумекалі, што калі адзін, дык і астатнія мусяць з ім заадно. Усе ж дружбакі. Пачалі біць яшчэ, выцягваць новыя дадзеныя і пра мароза. Пра мароза асабліва стараліся. Але што маглі хлопцы сказаць пра мароза? І вось у такі час, у самы разгар катавання, з'яўляецца сам мароз. Было гэта на досведку, расказвалі, вёска яшчэ спала. На выгане туманок гэткі лёгенькі слаўся. Было не сцюдзёна, толькі макравата зранку. Падышоў Алесь Іванович, мусіць, гародамі, бо на вуліцы з канца сядзела засада, а яго не заўважыла. Мусіць пералезць цераз плот і ў двор да старасты. Там, вядома, варта, паліцай як крыкне «Стой назад!» ды за вінтоўку і на яго. Але мароз ужо не баяўся нічога. Ідзе сабе прама на вартавога, пакульгвае толькі і гаворыць спакойна гэтак: «Скажыце начальніку, я мароз». Ну, тут збеглася паліцэйская зграя, жандары скруцілі марозу рукі, здзерлі кажушок. Як правялі ў стараставу хату, Бохан і кажа ціхенька, так мусіць, каб паліцаі не ўчулі: «Не трэба было, настаўнік». А той адно толькі слова яму адказ: «Трэба». І болей нічога.
І вось тут павінен табе сказаць, і ўшчалася тая шарада, якая нарабіла столькі блытаніны з эпілогам усёй гэтай трагедыі. Я так думаю, што менавіта праз яе Мароза столькі гадоў марынавалі і столькі ўсё гэта вымагала турботаў. Сталася так, што калі ў 44-м турнулі нарэшце адсюль немчуру, у мястэчку і ў Гродні знайшлі сякія-такія паперы, дакументы паліцыі, СД. Усё гэта, вядома, было падабрана, распрацавана кім трэба. І вось сярод іншых аказалася адна паперка адносна Алеся Івановича Мароза. Сам бачыў, звычайная паперка са школьнага сшытка ў клетку, напісаная па-беларуску, рапарт старшага паліцэйскага гагуна Хведара, таго самага Каіна, свайму начальству. Маўляў, такога-то числа, красавіка 42-го года, каманда паліцэйскіх пад яго началам захапіла ў часе аперацыі праследавання завадатара мясцовай партызанскай банды Алеся Мароза. Ведама, спрэс хлусня. Але Каіну гэта было выгадна, мусіць таксама, як і ягонаму начальству. Узялі хлопцаў, а праз 3 дні злавілі і завадатара банды. Было за што пахваліць старшага паліцая і ўзнагародзіць. І ні ў кога ніякага сумнення наконт праўдзівасці рапарта. Як ні дзіўна атрымалася, але і мы ненаўмысле пацвердзілі гэты дурацкі міф паліцая. Аказалася во як. Ужо ўлетку, калі насталі для нас гарачыя дзянёчкі і набралася нямала забітых і параненых, патребавалі неяк у брыгаду даныя аб стратах за зіму і вясну. Кузняцоў склаў спіс, прынёс нам з Селязнёвым на подпіс і пытаецца: як будзем паказваць Мароза? Можа, лепей зусім не паказваць? Падумаеш, 2 дні ўсяго ў партызанах быў. Тут, ведама, я запярэчыў, як гэта не паказваць, што ж ён тады, седзячы на печы, памёр? Селязнёў, памятаю, нахмурыўся, і ён не любіў успамінаць тую гісторыю з Марозам. Падумаў і кажа Кузняцову: а што круціць? Так і напішы, папаў у палон, а далей не наша дзела. Так і напісалі. Прызнацца, я тады прамаўчаў, да і што б я сказаў, што сам здаўся, хто б гэта зразумеў. Так да нямецкага дадаўся яшчэ і наш дакумент. І паспрабуй цяпер абвергнуць гэтыя 2 паперкі. Лягчэй аказалася Волгу з Донам злучыць, чым да гэтай ісціны дакапацца. Дзякуй вот нашаму Міклашевічу, ён усё ж дакапаўся. Да. А ў сяльцы тады што ж? Аказаліся ўсе ў зборы, можна было адпраўляць у паліцэйскі ўчастак. Пад вечар вывелі ўсіх 7 са свірна, усе стаялі на сваіх нагах апроч Бародзіча. Той быў збіты да крыві, і 2 паліцаі ўзялі яго пад пахі. Астатніх пастроілі па 2 і пад канвоем пагналі да шашы. Вось тут ужо блізка фінал, і што і як было далей, мне расказваў сам Міклашевіч. Хлопцы яшчэ ў свірне дужа апанурыліся, як пачулі ў двары голас Алеся Івановича. Рашылі, схапілі і яго. Дарэчы, да самага іх канца так ніхто і не падумаў інакш. Лічылі, не ўбярогся настаўнік, папаўся немцам. І ён ім нічога не сказаў пра сябе, толькі падбадзёрваў. Сам стараўся быць вясёлым, наколькі, вядома, гэта яму ўдавалася. Казаў, што жыццё чалавечае надта несувымернае з вечнасцю, і што ці 15 гадоў, ці 60, усё не болей чымсьці імгненне ў вечнасці часу. І яшчэ казаў, што 1000 людзей, хоць бы ў тым сяльцы, нарадзіліся і адышлі ў нябыт за вякі. І ніхто іх не ведае, не памятае, а вось іх будуць памятаць. І ўжо ў тым іхняя ўзнагарода, найвялікшая з усіх магчымых у свеце ўзнагарод. Мусіць, гэта тады ўсё ж мала іх суцяшала, але тое, што з імі быў іхні настаўнік, іх заўсёдны Алесь Іванович, вядома, аблягчала незайздросны іх лёс. Хоць, пэўна, яны б тады шмат далі, каб ён уратаваўся, яны-то яго шанавалі як Бога. Расказвалі, як вывелі іх на вуліцу ад старасты, збеглася ўся вёска. Паліцаі пачалі адганяць. І тады старэйшы брат гэтых блізнятаў, кажаноў, Іван, вылез наперад і да нейкага немца. Як жа так, маўляў, вы ж казалі, калі прыйдзе Мароз, дык хлопцаў адпусціце. Пусціце ж цяпер. Немец яму парабелумам у зубы, а Іван яму ботам у жывот, ну, той і стрэліў. Іван так і скорчыўся ў гразі.
Што там ушчалося тады? Гвалт, слёзы, праклёны. Ну, але ім што? Павялі хлопцаў. Вялі па той самай дарозе цераз масток. Масток направілі трохі, пешкі можна было прайсці, а фурманкі яшчэ не ездзілі. І ішлі, як я ўжо гаварыў, парамі. Наперадзе Мароз з Паўлікам, за ім блізняты кажаны Астап і Цімка, а потым аднафамільцы Смурны Яўген і Смурны Коля. Ззаду два паліцая вялі пад рукі Бародзіча. Паліцаю, казалі, было чалавек 7 і 4 немцы. Ішлі моўчкі, гаварыць не давалі. Ды і не хацелася, мусіць, гаварыць. Зналі ж, вядуць на смерць. Бо што іх яшчэ магло чакаць у мястэчку? Рукі ва ўсіх былі звязаны ззаду, а наўкола разлегліся палі, знаёмыя ад маленства мясціны. Прырода ўжо дружна кіравала к вясне. На дрэўцах парастрэскаліся пупышкі. Вербіны стаялі бухматыя, абвешаны жоўтымі махрамі ў голлі. Казаў Міклашевіч, такая журба напала на яго, што хоць крычы. Яно і зразумела, каб хоць пажылі, а то па 14-16 гадоў хлопцам, што яны бачылі. Так падышлі да ляска з тым мастком. Мароз усё маўчаў, а тут ціха так пытаецца ў Паўліка: «Бегчы можаш?» Той не зразумеў спярша, паглядзеў на настаўніка, пра што гэта ён, а той зноў: «Бегчы можаш?» Я крыкну: «Бяжы па кустах». Павел здагадаўся. Наогул бегаць-то ён быў вялікі мастак, але за гэтыя 3 дні ў свірні без ежы, у пакутах і катаваннях умельства яго, мусіць, убавілася. Але ўсё ж гэтыя словы Алеся Івановича далі надзею. Паўлік захваляваўся, казаў, аж ногі задрыжэлі. Здалося тады, што Мароз нешта знае. Калі так кажа, дык пэўна ж можна ўратавацца. І хлопец пачаў чакаць. А лясок ужо воён побач. За дарогай адразу кусцікі, хвойкі, ядловец. Праўда, не дужа густа, але ўсё ж схоўна. Паўлік тут ведаў кожны кусток, кожную сцяжынку, паваротку, кожны пянёк. Толькі б паболей сілы. Такое напружанне ўзяло хлопца, што, казаў, здавалася, сэрца лопне ад хвалявання. Да першага кусціка заставалася ўжо крокаў з 20, пасля 10, 5, во ўжо і кусток, але Мароз чамусьці маўчыць. Во ўжо і лясок абапал, алешнік, елачкі, направа нізінка, тут, вядома, бегчы лягчэй. Тады Паўлік здагадаўся, што, мусіць, менавіта гэтую мясціну і меў на ўвазе Мароз. Дарога вузенькая, на фурманку не болей, 2 паліцаі ідуць спераду, па 2 абапал. У полі яны трымаліся крыху далей за канавай, а тут ідуць поруч, рукой ухапіць можна. І, ведама, ўсё чуюць. Мусіць, таму Мароз нічога не сказаў болей. Маўчаў, маўчаў, да як крыкне ў бок: «Во ён, во, глядзіце!» І сам улева ад дарогі зыркае, плячом ды галавой паказвае, быццам там убачыў каго. Вядома, хітрасць не бог ведае якая, але так гэта натуральна ў яго атрымалася, што нават і Паўлік туды зірнуў. Але зірнуў толькі раз, да як скочыць бы заяц у другі бок, у кусты да нізінкі, праз голле, цераз карчы, у лес. Некалькі секунд ён усё ж урваў для сябе. Паліцаі празявалі той самы першы, самы галоўны міг. Але секунды праз 3 нехта ўжо бухнуў з вінтоўкі. Затым яшчэ. Двое кінуліся ў кусты наўздагон, пачалі біць раз за разам. Бедны, няшчасны Паўлік. Казаў, ён не адразу і сцяміў, што папалі. Ён толькі здзівіўся ад неразумення, што гэтак пякотна ударыла яго ззаду паміж лапатак, і чаго так не ў пару падламаліся ногі. Гэта найбольш яго ўразіла. Падумаў, можа, спатыкнуўся. Але ўстаць ужо не мог. Ды так і выцягнуўся на леташняй калючай траве ў малінніку. Пасля ўжо расказвалі людзі, чулі, мусіць, ад паліцаяў, бо ніхто болей нічога не бачыў, а тыя, што бачылі, ўжо не раскажуць. Даганятыя прывалаклі хлопчыка на дарогу. З-пад кашулі, з грудзей лілася кроў, хлопец не варушыўся і быў як мёртвы. Кінулі яго ў гразь і ўзяліся за Мароза. Павалілі, білі нагамі, прыкладамі, пабілі так, што і Алесь Іванович ужо не падняўся. Але на смерць забіць яго было нельга. Настаўніка трэба было даставіць жывым. Двое ўзяліся яго цягнуць у мястэчка.
І тады Каін падышоў да Паўліка, ботам перавярнуў яго тварам угору, бачыць мярцвяк. Для пэўнасці яшчэ стукнуў прыкладам па галаве і спіхнуў у канаву з вадой. Там яго і падабралі ўночы. Кажуць, тая самая бабка, у якой Мароз жыў. І што ёй там трэба было? У прыцемках знайшла, вывалакла на сухое, думала, не жывы, і нават рукі на грудзях склала, па-хрысціянску кап. Ды чуе, сэрца нібыта стукае. Ціхенька так, ледзь-ледзь. Ну, бабка ў вёску да суседа Антона аднавокага. Той, нічога не кажучы, запрог пад воду, усклаў хлопца ды да бацькі. І тут, скажу табе, бацька аказаўся малайцом, не глядзі, што біў некалі. Прывёз доктара з горада, лячыў, хаваў, сам колькі нацярпеўся, а сына вынянчыў. Апошнім часам на хутары у далёкай радні хавалі, уратаваў ад пагібелі. А тых 6 давялі да мястэчка і патрымалі яшчэ дзён 5. Скатавалі ўсіх не пазнаць. У нядзелю якраз на Вялікадня вешалі. На тэлефонным слупе ля пошты прымацавалі перакладзіну, тоўсты такі брус, атрымалася на кшталт крыжа, і па 3 з кожнага боку. Спярша, вядома, Мароза і Бародзіча, пасля іншых, то з таго, то з другога боку. Дзеля раўнавагі. Так і стаяла гэта карамысла некалькі дзён. Як знялі, закапалі ў кар'еры за цагельняй. Пасля ўжо, мусіць, у 46-м, калі вайна скончылася, перахавалі бліжэй да сяльца. З 7 гэткім вось цудам уцалеў адзін Міклашевіч. Толькі здароўя так і не было ў чалавека. Малады быў, усё хварэў, пасталеў, хварэў. Прыкінуліся сухоты. Ведама, мала што такая рана ў грудзях, дык яшчэ столькі ў вясновай вадзе праляжаць. Амаль кожны год у бальніцах лячыўся, усе курорты аб'ездзіў. Але што тыя курорты? Калі свайго здароўя няма, дык ніхто ўжо не дасць. Праўда, апошнім часам яму стала лепей, здаецца, няблага сябе адчуваў. Ды вось дзянацку стукнула. З таго боку, адкуль не чакаў, з сэрца. Пакуль лячылі лёгкія, з сэрца і падпала. Як не ратаваўся ад праклятай, а праз 20 год усё ж дагнала. Даканала нашага Паўла Івановича. Во, якая, браце, гісторыя. Да, невясёлая гісторыя, сказаў я. Невясёлая што? Гераічная гісторыя, во. А ты думаў? Можа быць. Не можа быць, а пэўна. Ці ты не згодзін, утаропіў мяне позірк Ткачук. Ён нечакана загаварыў гучна, расчырванелы твар яго стаў гняўлівы, як там у сяльцы за сталом. Буфетчыца з пагардлівай падазронасцю паглядзела на нас цераз галовы 2 падлеткаў з транзістарам, што куплялі там цыгарэты. Тыя таксама азірнуліся. Ткачук заўважыў на сабе чужую ўвагу і нахмурыўся. Ладно, пайшлі адсюль. Мы выйшлі на ганак. Ноч, здаецца, яшчэ пацямнела, ці толькі здалося так пасля светлага. Рыжыла па вухі сабачка, дапытлівым позіркам акінуў нашыя твары і асцярожна прынюхаўся да ткачуковых ботаў. Той спыніўся і з нечаканай для яго ціхай добрасцю загаварыў да сабакі. Што, есці? Нічога няма, няма, брат, пашукай дзе яшчэ. І па тым, як ён хістка і грузна сышоў з прыступкаў, таксама як і па яго нечаканай злосці на мяне, я здагадаўся, што ўсё ж, мабыць, ён перабольшваў свае сілы. Не трэба было нам заходзіць у гэтую чайную, тым болей па такім часе. Цяпер ужо была 9:30, аўтобус, пэўна, даўно прайшоў, чым дабірацца ўначы да горада, было невядома. Але гэты клопат толькі слізгануў паціху ў вяршках свядомасці, ледзь крануў шэе. Думкамі ж цалкам валодала тое даўняе здарэнне ў сяльцы, да якога сёння далучыўся і я. Так многа і рознага пераплялося тут у адзін зблытаны клубок узаемаадносін, што цяжка было адразу правільна вызначыць да яго свае ў многім супярэчлівыя адносіны. Тым не менш, логіка гэтага здарэння вымушала на нейкую пэўнасць у адносінах да яго прычын і вынікаў. Хацелася ўсё абдумаць і дакапацца да ўсіх тонкасцяў, дайсці розумам да іх складанай сутнасці.
Што ж да пачуццяў, дык яны незалежна ад розуму былі нагатове прыняць сэнс гэтай гісторыі з усёй яе супярэчлівасцю. Мусіць, пачуцці падрыхтаваў за вечар і падначаліў сваім расказам гэты чалавек, мой неспадзяваны сённяшні спадарожнік. Здаецца, ён зноў закрыўдаваў на мяне і ціха ішоў, як і там, па алею сяльцы наперадзе, а я моўчкі цягнуўся ўслед. Мы сышлі з асветленага месца каля чайнай, па чорным гладкім асфальце пайшлі краем вуліцы. Я не ведаў, дзе быў аўтобусны прыпынак і ці можна было яшчэ чакаць якога аўтобуса, але цяпер гэта не здавалася мне важным. Пашанцуе, пад'едзем, а не, дык будзем тупаць да горада. Засталося нямнога. Але мы не прайшлі, мусіць, і палавіны вуліцы, як ззаду з'явілася машына. Шырокія плечы Ткачука засвяціліся ў змроку ад яе далёкіх яшчэ фараў. Неўзабаве два нашыя цені стромна пабеглі ўдалячынь па зашарэлым асфальце. Машына хутка набліжалася, пасоўваючы гэтыя цені ў бок і ломячы іх у канаве на платах, шалёваных сценах, шыферных бляшаных паддашках дамоў. «Мо прагаласуем», — сказаў я, беручы ў бок з асфальту. Ткачук азірнуўся. Я ўбачыў яго незадаволены, як бы нават засмучаны твар, на якім нечакана штосьці бліснула пад электрычнай яркасцю промняў. Праўда, ён тут жа спахапіўся і рукой выцер вочы, а мяне працяло новае пачуццё да яго, якое з'явілася ўпершыню за сённяшні вечар. А я, дурань, думаў, што справа толькі ў чырвоным, моцным. Я разгубіўся на момант і не падняў рукі. Машына з ветрам прамільгнула поруч, і нас зноў ахінула цемра. На фоне хісткага пука святла, які яна несла перад сабой, стала відаць, што гэта быў газік. І раптам ён спыніўся. Ледзь падаўшыся да краю дарогі, нейкае адчуванне падказала, гэта па нас. І сапраўды, спераду адтуль пачуўся голас, ён, безумоўна, адносіўся да Ткачука. «Тимох Титович!» Ткачук прабурчэў нешта, але не набавіў кроку. І я аббег яго, баючыся ўпусціць гэтую нечаканую магчымасць паехаць. Нейкі чалавек вылез з кабіны і, прытрымліваючы адчыненымі дзверцы, сказаў: «Залазьце ўглыб, там свабодна!» Я, аднак, памарудзіў, чакаючы Ткачука, які нетаропка і валюхаста падыходзіў ужо да машыны. «Што ж вы так запазнелі?» — сказаў да яго гаспадар газіка. І я толькі цяпер пазнаў ім загадчыка раяна Ксяндзова. «А я думаў, даўно ўжо ў горадзе». «Паспеем у горад», — буркнуў Ткачук. «Ну дык залазьце, я падвязу, а то аўтобус прайшоў, сёння болей не будзе». Я ўлез у цёмную прасмярдзелую бензінам сярэдзіну кузава, намацаў лаўку і сеў за нерухомай спіной шафёра. Здалося, Ткачук не адразу рашыўся лезці за мной, але ўрэшце, нязграбна хапаючыся за спінкі сядзенняў, увапхнуўся і ён. Загадчык раяна ляснуў дзверцамі і гукнуў да шафёра: «Паехалі!» З-за шафёравага пляча было зручна і прыемна пазіраць на пустую чорную стужку шашы, абапал якой ляцелі назад платы, дрэвы, хаты, слупы. Збочылі, прапускаючы нас, хлопец з дзяўчынай. Яна засланіла даланёй вочы, а ён смела і прама глядзеў яркае святло фар. Вёска канчалася. Шаша выходзіла на палявы прастор, які звузіўся поначы да нешырокай стужкі дарогі, абмежаваны з бакоў дзвюма прапыленымі канавамі. Загадчык раяна павярнуўся на паўабарота і сказаў, звяртаючыся да Ткачука: «Дарма вы там за сталом наконт мароза гэтага. Не прадумана». «Што не прадумана?» — адразу з нядобрасцю напяўся на сядзенні Ткачук, і я зразумеў, што не варта цяпер пачынаць гэтую, мабыць, нялёгкую для абодвух гаворку. Ксяндзо, аднак, павярнуўся і яшчэ болей. Здаецца, у яго быў свой нейкі намер. «Вы зразумееце мяне правільна. Я нічога не маю супраць мароза, тым болей цяпер, калі яго імя, так сказаць, рэабілітавана. А яго і не рэпрэсіравалі, яго проста забылі. Ну і хай забылі. Забылі, бо іншыя былі справы, а галоўнае, былі большыя, чым ён героі. Ну на самай справе», — ажывіўся Ксяндзоў. «Што ён такога зрабіў? Ці забіў ён хоць аднаго немца?
Ніводнага. Вось бачыце, і гэта яго заступніцтва не зусім ладнае. Я б сказаў, нават бязглуздае. Не бязглуздае, абрэзаў яго Ткачук, і па яго нервовым, парывістым голасе я яшчэ болей адчуў, што цяпер гаварыць ім не трэба. Але, відаць, у Ксяндзова таксама нешта накіпела за вечар, і ён хацеў у што б там ні стала пакарыстацца выпадкам і давесці сваё. Абсалютна бязглуздае. Што ён, абараніў каго? Пра Міклашэвіча не будзем гаварыць. Міклашэвіч выпадкам застаўся жывы, ён не ўлік. Я сам некалі займаўся гэтаю справай, ведаеце? Не бачу асаблівага подзвігу за гэтым Марозам. Шкада, што не бачыце. Зусім ужо варожа адрэзаў Ткачук, бо мусіць слепаваты. Душэўна слепаваты. Ну, хай слепаваты, паблажліва згадзіўся загадчык раяна. Але ж не я адзін так думаю. Ёсць і другія. Сляпыя, безумоўна, і глухія, нягледзячы на пасады і рангі. Ад прыроды сляпыя, вояк. Але ж, вось вы мне скажыце, колькі вам год? Ну, 38, допустим. Допустим. Значыць, вайну вы па газетах ды па кіно ведаеце, так? А я яе сваімі рукамі рабіў. Міклашэвіч у які б цурах пабываў, ды вот так і не вырваўся. Дык чаму ж вы нас не запытаеце? Мы ж нейкім чынам спецыялісты, а цяпер жа скрозь ва ўсім спецыялізацыя. Дык мы ж інжынеры вайны. І пра Мароза ў нас спярша запытаць трэба было. Што пытаць? Вы ж самі той дакумент падпісалі. Аб палоне Мароза, загарачыўся і Ксяндзоў. Падпісаў, бо дурны быў, кінуў Ткачук. Ось бачыце, нядобра ўзрадаваўся загадчык раяна. Ён сядзеў, павярнуўшыся да нас тварам, імпэт спрэчкі захапляў яго ўсё болей. Ось бачыце, самі і напісалі, і правільна зрабілі, бо... Вось цяпер вы мне скажыце, што было б, калі б кожны партызан так зрабіў, як Мароз? Што? У палон здаўся. Дурань, граўнуў Ткачук. Бязглузды дурань, спыніце машыну. Чуеш, спыні машыну, закрычаў ён да шафёра. Я не хачу з вамі ехаць. Магу і спыніць, раптам кінуў гаспадар. Калі нельга, без асабістых зняваг. Шафёр, здаецца, і сапраўды прытармазіў. Ткачук зрабіў спробу ўстаць і ухапіўся за спіну сядзення. Але гэта было ўжо занадта. Я нават спалохаўся за Ткачука і моцна ўзяў яго за локаць. Тимох Титович, постойце, навошта так? Сапраўды, сказаў Ксяндзоў і адвярнуўся. Цяпер не час, пагаворым у іншым месцы. Што ў іншым? Я не хачу з вамі пра гэта гаварыць. Вы чуеце? Ніколі, вы глушэц. Во ён, чалавек, ён разумее, кіўнуў Ткачук у мой бок, бо ён слухаць умее. Ён хоча разабрацца, а для вас загадзя ўсё ясна, раз і назаўжды. Але хіба так можна? Жыццё гэта мільёны сітуацый, мільёны характараў і мільёны лёсаў. А вы ўсё хочаце ўкласці ў 2-3 схемы, каб прасцей ды меней турбот. Забіў немца ці не забіў? Ён болей зрабіў. Штосьці ў Ткачуку надарвалася. Захлынаючыся, нібы баючыся не паспець, ён стараўся выкласці гэтае сваё набалелае і, мабыць, цяпер самае для яго галоўнае. Мароза няма. Не стала Міклашэвіча, ён то разумеў выдатна. Але я застаўся. Дык што ж вы думаеце, я змоўчу? Чорта з два. Пакуль я жывы, я давяду, што такое Мароз. Увяду ў самыя глухія вушы. Чакайце. Во і ён паможа, і другія. Ёсць яшчэ людзі. Я дакажу. Думаеце, стары? Не, памыляецеся. Ён гаварыў нешта яшчэ. Гэта быў яго непадкантрольны парыў, выбух пачуцця, можа, насуперак яго жаданню. Але не сустрэўшы пярэчання, Ткачук усё ж выдахся і змоўк. Сціх і адчужана сцяўся ў кутку на сядзенні Ксяндзоў. Мабыць, не чакаў гэтага запалу і таксама змоўк, засяроджаны, узіраючыся на дарогу. Я таксама маўчаў. Мы пад'язджалі к гораду. Шафёр развіў добрую хуткасць на пустой уначы дарозе. Асфальтка шалёна бегла пад колы машыны з віхрам і шалясценнем і рвалася з-пад іх назад. Фары лёгка і ярка рассоўвалі змрок. Па баках бясконца мільгалі белыя ў променях святла слупы, дарожныя знакі, вербы з пабеленымі камлямі. Роўна і дужа вурчаў матор. На душы было тлумна і прыкра. Нядоўгая сутычка з Ксяндзовым нічога для мяне не праясніла і ні ў чым не пераканала. Мне яшчэ трэба было шмат у чым разабрацца. Праўда, пачуццямі я нязменна быў на баку Ткачука і гатовы быў памагчы яму, толькі не ведаў як. Кажуць, збоку відней,
Магчыма, гэта і так. Можа, і сапраўды цяпер за мной слова. Бо Ткачук быў надта блізка да ўсёй гэтай трагічнай гісторыі. Міклашэвіч стаў яе героем і яе ахвярай. Ксяндзоў, мабыць, даўно і моцна быў у палоне сваёй перадузятасці, з якой не так лёгка вызваліцца. Магчыма, кожны з іх па-свойму быў правы, але хто правы найбольш, гэтага я не ведаў. Зноў жа, што я тады мог? Хіба напісаць аб тым так, як чуў, як разумеў сам. І вось, хай цяпер рашае чытач, хай разбіраецца. Кожны адпаведна свайму светапогляду, свайму позірку на вайну, на гераізм, на свой абавязак перад сумленнем і перад гісторыяй.